Євген. Ну что, затестить гук, затестить гук. Я включил уже повиненности гук или что? Так что скажите, есть? Фінальний етап чемпіонату Білорусі по футболі серед команд. Євген, есть гук? Чекайте команди. Крумкачі, Гомель 2. Увага, поважані організатори, просимо вас пускати до виконання державного засідання Республіки Білорусь. Привітання, сябри, добрий день усім, радий вітати вас на футболі. Здається, тільки вчора, зовсім недавно розпочинався черговий футбольний трансляції. Вас чекає якраз таки, ви можете перейти по этой посилці і допомогти ахвяровать трошки на поляпшення наших трансляцій, коли вже не в гэтым сезоне, то у сезоне наступным. Гэты матч паміж футбольным клубом Крумкачы і Гомелем 2 для вас прокоментую я, Алексей Пансевич, і буду вам дуже вдячний, коли будемо цього матчу узаємодейничать з вами праз коментарі, праз чат нашей трансляції. Тим больш, здаецца, апошні матч сезону ёсць што абмеркаваць, падвесці нейкія высновы гэтага сезона, які, можа быць, не вельмі просты, не вельмі такім, як мы яго чакалі, атрымаўся для нашай каманды, але тым не менш пагутарыць, напэўна, ёсць пра што. Што, наша каманда яшчэ рыхтуецца ўступіць гэты матч, нейкая прадмова ад капітана каманды, сёння Ілля Зайцев, і ўжо і наша каманда гатова уступіць у гэты матч, тому давайте, каля ласачка, не зацягваць і распачнем з тых стартавых складаў, які каманды распачнуць сённяшнюю гульню. Футбольны клуб Крумкачы сённяшні матч распачне ў наступным складзе. Браму сёння абараняе нумар 1 Віталій Зыгмантович, 3 Мікіта Аўсянік, 7 Коскін Міката, 8 Арсень Старікаў, 10 капітан каманды, як ён ужо і казаў, гэта Ілля Зайцев, нумар 10, нумар 13 Андрей Кухацкаволец, 17 Максим Козюренко, 18 Алексей Баранов, номер 77 Вячеслав Попал, 89 Сергей Лынько, номер 96 Микита Кухцик. Это что тычыцца склада Крумкачоў, а галоўны тренер нашей команды Сергей Васильевич Казека. Рушым далей. Стартовый склад футбольного клуба Гомель на гэты матч. Дакладней Гомель 2, нагадаю. Все ж таки не супраць асноўнай команды мы сегодня выступаем, а супраць дублёрнага складу. Карцей Гомель 2 выступае сегодня в наступным складзе. Номер 1 Олег Ковалёў, браму бароніць. Номер 2 капитан команды Ягор Траяков. 5 Константин Лепницкий. 6 Александр Рахматов. 7 Максим Дроздов. 9 Микита Некрасов. 17 Микита Чайков. 19 Артем Малушка. 29 Микита Майоров. 78 Антон Семенов.
номер 97 Даниил Махнач. И головный тренер Гомеля 2 Андрей Юсипец. Кухацкаволіс неудала апрацоўвае, прымае гэты мяч, і ёсць магчымасць у Гомеля 2 стварыць першую небяспеку ў гэты матч, чаго мы моцна і не зычым футбалістам з горада над Сожам. Ну што, по традыцыі зноў жа часта забываемся мы цягам гэтага сезона, цягам мінулых сезонаў прадставіць вам брыгаду арбітраў, якая абслугоўвае сённяшні матч. Дык вось, сёння галоўны суддзя, да якога, я спадзяюся, сёння мы будем звяртацца выключна рэдка, гэта Дзяніс Васкабойны. Ягоныя памочнікі Дзяніс Утаўка і Кірыл Някрэвіч. Рэзервовы сёння Александр Клеменаў і інспектор сённяшняга матча Валер Петрович. Да, судейская бригада, калі не памыляюся, я у нас са слаўнага горада Горадні, Гродна. Прамаўляем як хочам. Праверу зараз удакладню гэтую інфармацыю, рады я гэтаму факту, што ўсё ж такі няма ў нас сёння, што судейская бригада з Гомельскай вобласці раптам, досыць нейтральны гродзенскі рэгіён сённяшні матч будзе абслугоўваць. Пакуль бачым Гомель апошнія хвілінкі дзве, так забраў мяч пад свой кантроль і разыграюць яны гэты мяч на нашай палове, на палове футбольнага клуба Крумкачы. Што? Не дацягваецца да мяча ў гэтай сітуацыі. Адзін з нападнікаў, здаецца, это быў Константин Ліпніцкі, калі не памыляюся я, ці Александр Хасматов, прабачце, сябры, будзем з вамі вывучаць у футбалістаў цягам першых хвілін гэтага матча. Дык вось, нагадаю, што сённяшні матч нашы каманды гуляюць за 5-6 радок, ну, больш правільна памятаю, за 5 радок, наўрад ці нехта выходзіць на сённяшні матч гуляць за 6 радок. Абедзве каманды выйшлі гуляць, я ўпэўнены, на перамогу, калі Гомель здолеў ўсё ж такі сёння даехаць да Мінска, то, я думаю, мэта гэтай каманды перамагчы і здабыць 5 радок, што таксама будзе добрым дасягненнем, хаця, канешне, магла эта каманда і крочыць у паўфінал і змагацца за больш высокія месцы. Нагадаю, што на папярэдняй стадыі, на стадыі чвэрцьфіналу Гомель 2 пацярпеў паразу крыўдную, такую, можа быць, трошку і не па справе, ад футбольнага клуба Юній Славск. Два матчы скончыліся нічыйным лікам, і толькі ў серыі пенальці каманда з нашага мінскага дывізіёна Юній Славск здолела прайсці далей і перамагчы Гомель 2. Хаця яшчэ, ведаеце, да 89-й хвіліны матча ў адказ лік быў на карысць гомельскіх футбалістаў, і менавіта яны мусілі ісці далей у паўфінал розыгрышу другой лігі, але ж лёс склаўся так, што далей крочыла наша мінская каманда ўсё ж такі, але далей шлях у яе трошку не атрымаўся. Што тычыцца Крумкачоў, то якраз такі на стадыі чвэрцьфіналу, нагадаю, наша каманда пацярпела крыўдную, але, напэўна, цалкам заслужаную паразу, што ў першым, што ў другім матчы супраць пінскага Стэнлесу, і якраз такі выбыла з розыгрышу за самыя высокія месцы і мусіла змагацца за 5-8 радкі, і якраз такі ў папярэднім раўндзе вось гэта невялічкага плэй-офф гулялі мы супраць червеньскага Коласа і здолелі здабыць дзве досыць упэўненыя па ліку, але, можа быць, не такія упэўненыя па гульні перамогі з агульным лікам 5-0. Адказ, дзе ў чэрвені наша каманда здабыла перамогу з лікам 5-0, ой, 2-0, перапрашаю я. За вами значыцца Ілля Зайцев і Сергей Лынько, футбалісты, якія абодва сёння ёсць у стартавым складзе. Пашка.
Натисну окей, да? Сябры, спадзяюся, вяртаюся я ў эту трансляцыю. Зараз удакладню, што па гуку. Што, ёсць цяпер гук? Все, добра, давайте. Сябры, урываемся ў гэты матч. Як я толькі што высветліў, здаецца, ні халеры не чулі вы мяне першыя хвіліны. Таму можам знаёміцца нано, сябры. Вітаю вас на матчы ў Мінску, дзе крумкачы гуляюць супраць футбольнага клуба Гомель-2. Матч за 5-6 месца мы сёння з вами назіраем. Згулялі мы ўжо першыя 6-7 хвілін гэтага матча і, напэўна, давайте ўсё ж такі, калі не чулі вы мяне першыя хвіліны гэтага матча, нагадаю стартавыя склады, у якіх каманды выйшлі на сённяшні матч. Пакуль атака нашай каманды на левым флангу Мікіта Аўсяннік разам з Іллём Зайцевым. Падача ад нашага футбаліста і Лынько. Адзначаецца ўсё ж такі голам, але было зафіксавана парушэнне правілаў трошку раней. Да, і такая трошка ложная трывога у нас па стадыёне. Зайграла музыку, але ўсё ж такі лік не змяніўся. Я спадзяюся, дыктар па стадыёне зараз разбярэцца з тым, што адбылося. Ну што, сябры, як і абяцаў, пройдуць хоценька па стартавых складах каманд. Крумкачы сёння выступаюць у наступным складзе. Брамаабараняе нумар 1 Віталій Загмантович, 3 Мікіта Аўсянік, 7 Коскіна Міката, 8 Арсень Старікаў, 10 Ілля Зайцаў, капітан нашай каманды, 13 Андрей Кухацкаволец, 17 Максим Козюленко, 18 Алексей Баранов, 77 Вячеслав Попава і 89 Сергей Лынько. Так само ў стартавым складзе нумар 96 Мікіта Пухцік. Пра гэта пазней. Атака нашай каманды. Зайцаў на флангу левым будзе шукаць адрасата, які мусіў рабіцца Вячеслав Попава, але не даходзіць гэтая перадача да нашага нападніка і мусім працягваць эту атаку ўжо другім тэмпам. Уводзіць мяч за бакавой Мікіта Аўсяннік. Галоўны трэнер нашай каманды, як і цягам усяго гэтага сезона, Сергей Васильевич Казек. А што тычыцца стартавага склада футбольнага клуба Гомель-2 на гэты матч? Нумар 1 брамаабараняе Олег Кавалёў, 2 Ягор Траякоў, ён капітан каманды, 5 Константин Лепніцкі, 6 Александр Рахматов, 7 Максим Дроздоў, 9 Мікіта Некрасов, 17 Мікіта Чайкоў, 19 Артём Палушка, 29 Мікіта Майораў, 78 Антон Семёнаў, 97 Даніил Махнач. Андрей Юсіпец, галоўны трэнер Гомеля-2. Нагадаю, сябры, глядзім сёння з вами матч за 5-6 месца у другой лізе. Гэта таксама можа мець пэўнае значэнне далей, калі раптам каманды вышэйшыя, якія займуць вышэйшыя радкі, адмовяцца ад удзелу ў першай лізе. А вось крумкачы, напрыклад, знойдуць фінансаванне і вырашаць паўдзельнічаць у першай лізе у наступным сезоне. Але ўсё гэта справа як бы будучыні. Мы жывём сённяшнім днём, і сёння каманда змагаецца за 5-й радок, хаця, напэўна, гэта не тое, чаго мы чакалі ад яе ў гэтым сезоне, але вось менавіта так правяла каманда гэты сезон. Нагадаю, што рэгулярны чэмпіянат скончылі мы на другім радку, саступіўшы літаральна там 1 ці 2 балы Юнікс Лабс. Далей ішоў фінальны этап, які быў досыць непростым. Стартавалі мы з паразы ад Магілёўскага Дняпра на дамашнім стадыёне, тут Нарцары БДУ, але дзве ўпэўненыя перамогі з агульным лікам 10-0 дазволілі нашай камандзе пайсці далей у чвэрцьфінал розыгрыша другой лігі. А вось там здарылася такая непраходная перашкода для нашай каманды ў выглядзе футбольнага клуба Стэнле з Пінску. Нагадаю, 2 паразы зазнала наша каманда з агульным лікам 0-3 і саступіла пінчукам дарогу далей. Праўда, яны гэтай магчымасцю не скарысталіся і будуць гуляць за 3-4 радок з Юнікс Лабс. А пакуль назіраем атаку Гомеля-2, але класна разабраўся наш 77 нумар Слава Попава. Адпрацоўвае не толькі наперадзе ў атацы, дзе намінальна мусіць знаходзіцца, але і дапамагае сваім пры абароне брамы. Ну што, зноў бяруць пад кантроль мяч футбалісты з Гомеля. Не трэба недаацэньваць гэтую каманду, калі глядзець на то, што там, да, можа быць дублёрны склад Гомеля, але сёння ёсць і добрае падмацаванне ў выглядзе футбалістаў, якія выходзілі ў гэтым сезоне ў вышэйшай лізе. Гэта я кажу пра капітана каманды Ягора Траякова. Нумар 2, то бок 29-гадовы футбаліст, які паспеў пагуляць за Гомель у вышцы, за Валну, за Белшыну дакладна памятаю, гуляў Ягор Траякоў. І таксама не варта скідваць з рахункаў Мікіту Некрасова, футбаліста, які
пад 50 матчаў правёў таксама ў вышэйшай лізе і некалькі разоў якраз такі выходзіў за каманду у розыгрышы вышэйшай лігі гэтага сезону. Мікіта Некрасаў, футбаліст, які наогул з'яўляецца адным з найлепшых бамбардзіраў каманды ў гэтым розыгрышы. 8 мячоў на ягоным рахунку, і між тым вельмі класна ён праводзіць вось фінальны этап і плэй-офф. Трошку пазней звярнуў увагу на тое, якая зайздросная серія і зайздросная выніковасць у гэтага футбаліста. Пакуль назіраем за атакай футбалістаў Гомеля 2 і фіксуе ўсё ж такі парушэнне правіл на Іллі Зайцеву, бакавы арбітр. Дакладней, з ягонай падказкі фіксуе галоўны рэфері. А сёння, нагадаю, гэты матч абслугоўвае Дзеніс Васкабойны з Гародні, і ягоныя памочнікі Дзеніс Утаўка і Кірыл Некрэвіч. Рэзервовы на сёння Александр Клеменаў, калі не блытаю націскі, і інспектор сённяшняга матча Валер Петрович. Добра, здаецца, афіцыйную частку рэшце-рэшт на хвіліне, так 13-й мы скончылі. І можам назіраць выключна за футболом. Дык вось, калі казаць пра выніковасць Мікіты Некрасава, то звярніце ўвагу, які класны плэй-офф і фінальны этап правёў гэты футбаліст. Ён адзначаўся мячамі ў матчы супраць Коласа на фінальным этапе, потым гол Асіповічам, потым супраць Голфу, то бок увесь фінальны этап, всю групу ён правёў якраз такі забіваючы ў кожным з матчам. І таксама яшчэ паспеў 2 мячы пакласці ў браму рагачоўскага Дняпра. Такім чынам 5 галоў ён мае якраз такі на фінальным этапе і ў матчах плэй-офф. Мне здаецца, гэта класная і зайздросная статыстыка ад гэтага футбаліста, таму мусіць надаваць яму пэўную канкрэтную ўвагу нашыя футбалісты. Я ўпэўнены, што трэнерскі штаб на чале з Сергеем Казекам і Канстанцінам Куімам, Владзімірам Бушмам, яны таксама звярталі ўвагу на гэтага футбаліста, ўпэўнены я. Вось, ну і таксама, калі казаць пра дасведчаных футбалістаў, то Олега Кавалёва варта адзначыць, брамніка Гомеля 2, футбаліст, якому 37 гадоў, які всю сваю кар'еру праводзіць у гомельскіх клубах. Пакуль Аўсяннік на левым флангу, але спыняюць яго ўсё ж такі абаронцы Гомеля, не даючы зладзіць ці прастрэл, ці абвастрыць нейкім іншым чынам гэтую сітуацыю. Не забіраем мы якраз такі гэты мяч пад свой кантроль і ўжо другім тэмпам будзем развіваць гэту атаку правым флангам, дзе в апошніх матчах неблага досыць выглядае Максім Казюренко. Да, вось трошку камічны момант, перадача Коски на Мікаты на Вячеслава Попаву. Паслізнуўся Вячеслав, і мяч прыляцеў наўпрост руку нашаму футбалісту, але не фіксуе якраз такі гульні рукой галоўны арбітр у гэтай сітуацыі, а мы і не супраць такога. І ўжо закід ад футбалістаў Гомеля, які робяцца безадрасным. Віталь Загматович, каб трошку так не змерзнуць, уступае у гульню, але спадзяюся, што ўсё ж такі самастойна сёння будзе размінацца Віталь Загматович. Досыць рэдка будзе ён уступаць у гульню якраз такі. Што тычыцца найлепшых бамбардзіраў Гомеля, я вам ужо казаў пра Мікіту Некрасава, але варта адзначыць яшчэ і іншага футбаліста, які сёння таксама гуляе ў стартавым складзе, гэта Максім Драздоў, які мае у нас нумар 7 нумар. Гуляе футбаліст гэты ў абароне сваёй каманды, але нягледзячы на гэта 9 мячоў ён за сезон паспеў настраляць. Ну што, крумкачы забіраюць мяч пад кантроль. Я спадзяюся, менавіта ў такім ключы будзем мы назіраць гэты матч. І нагадаю, між тым, ўжо ў сярэдзіне гэтага тайма, што гэты матч для вас каментую я, Алексей Барысевич. Сябры, апошні матч з вамі назіраем, таму, напэўна, ёсць магчымасць, ёсць жаданне падвесці трошку вынікі гэтага сезона, каб зноў жа мне не было сумна і вам было трошку весялей. Хаця, разумею, цяжка адцягвацца ад футбола. Буду час ад часу звяртацца да вас нейкімі пытаннямі, дзяліцца, калі ласка, ўражанні. Ну, напрыклад, першае пытанне для вас маю. Падзяліся, калі ласка, які матч у гэтым сезоне стаў самым яскравым, больш за ўсё запомніўся вам, пасля якога, ведаеце, вы адчулі пэўны такі кайф і асалоду ад прагляда матчаў нашай каманды. А потым зверымся, ці сыдуцца нашы з вамі меркаванні. Але зноў жа ведаю, калі глядзім футбол, вельмі складана адцягвацца якраз такі на напісанне нейкіх каментароў, але будзе магчымасць, абавязкова падзяліцеся, і мне і вам будзе цікавей у такім фармаце ўзаемадзейнічаць. Адразу бачу, што мне ў каментарах яшчэ падказваюць, дзякую вам шчыра, што крумкачы прайгралі Дніпру з Рагачова, а не з Магілёва. Гэта, сябры, прабачце, гэта ўжо заўсёдашняя такая моя памылка. Вельмі рэгулярна мне Рагачоўскае Дняпро хочацца Магілёўскім назваць. Не крыўдуйце, паважаныя заўзятары з гэтага горада і з іншых гарадоў, хто падтрымлівае гэтую каманду. Да, менавіта Рагачоўскаму Дняпру
прайграла наша каманда ў першым матчы фінальнага этапа, але потым зрабіла правільныя высновы і здабыла 2 упэўненыя перамогі, якія дазволілі камандзе крочыць далей. Ну што, атака якраз-такі Гомеля ўжо правым флангам развіваецца зараз. Так папераменна каманды забіраюць ініцыятыву, досыць роўны футбол, як мне здаецца, але па-сапраўднаму небяспечных момантаў мы з вамі так і не бачылі. Да, быў ужо гол ад выканання нашай каманды, але той гол быў, на вялікі жаль, для заўзятараў Крумкачоў не залічаным. Але я спадзяюся, это не апошні мяч, які пабывае ў сетцы Олега Кавалёва. Я яго ў гэтым сезоне аднойчы бачыў у гульні. Включыў я апошнія 15 хвілін матча Гомель 2 Юнікс Лапс, і вось якраз-такі на 89-й хвіліне, калі не памыляюся, я трошку неўпэўнена адбіў мяч Олег Кавалёў, недзе перад сабой, і футбалісты Юні скарысталіся гэтай магчымасцю, дабіўшы яго ў браму Гомеля. Такім чынам здолелі яны перавесці матч у дадатковы час. Ну, як дакладней рэгламент прадугледжваў не дадатковы час, а серыю пенальці, пра гэта пазней, бо якраз-такі Даніл Махнач мог зачапіцца за гэты мяч, але трошку не хапіла яму. І Віталь Зігмантович уводзіць хуценька мяч у гульню. Зацікаўленыя каманды падтрымліваць высокі тэмп. Я думаю, ніхто не хоча сёння прастойваць, а хочацца актыўней бегаць футбалістам, каб сагравацца ў такое восеньскае, ужо хутчэй не восеньскае, а па-сапраўднаму зімовае надвор'е. Што, працягвае атаку наша каманда. Баранаў на Сеню Старікава. Зноў Баранаў, Лёша можа і здалёк прыкласціць, але замест яго гэта робіць Сеня Старікаў. Цікавы удар, але нашмат вышэй ідзе ён, хаця Сеня ўжо ў гэтым сезоне адзначаўся паспяховымі далёкімі стрэламі, але гэта не пра тое было зараз у выкананні Арсеня Старікава. Хаця ёсць адчуванне, што можам мы сёння пабачыць ці Сеню гол, ці Лёшы Баранова. Хацелася б, прывучылі нашы футбалісты да прыгожых галоў цягам сезона, таму магчыма нешта такое мы і сёння пабачым у выкананні нашай каманды. Ёсць на полі Сергей Лынько, ведаеце, 2 бісіклеты ў яго ў гэтым сезоне атрымаліся. Можа быць і трэці такі хітрык з бісіклетаў Сергей хоча сабраць у гэтым сезоне, тым больш невядома, магчыма, мы сёння з вамі назіраем апошні матч на прафесійным, паўпрафесійным, называйце гэта як хочаце, ўзроўні ад Сергея Лынько, бо няма ўпэўненасці, што пабачым мы яго ў сезоне наступным. Магчыма, чыталі вы яго на інтэрв'ю, і няма ўсё ж такі канкрэткі разумення, ці будзе Сергей Лынько працягваць гуляць ўсё ж такі ў футбол у наступных сезонах, хаця хацелі б мы, напэўна, яго пабачыць. Коскі вырязаў на Сеню Старікава, але трошку не атрымалася ў Сені зачапіцца за гэты мяч, і Кавалёў будзе ўводзіць мяч ад свае брамы. Вось, адну з 2 бісіклетаў Лынько вы бачылі зусім недаўна, якраз-такі ў першым матчы супраць Колас. Это ўжо такія бакавыя нажніцы былі ў выкананні нашага футбаліста. Класны гол, хаця, скажу шчыра, больш запомніўся, я думаю, вам і мне гол цераз сябе супраць БДУ метраў так з 35 у выкананні нашага футбаліста па-сапраўднаму у стылі Златана Ібрагімовича. Прабачце за такое відавочнае параўнанне, але менавіта так гэта выглядала. Што, Баранаў на флангу правым вырязае якраз-такі на таго самага Лынько. І Сергей што можа, то ўмее, дык гэта корпусам пазмагацца, прайсці абаронцаў, але перадача не знаходзіць адрасата. І ўсё ж такі змушаем мы сваім звышвысокім прэсінгам памыліцца абарону Гомеля і мусім вводзіць мяч за бакавой. Зробіць гэта номінальна па пазіцыі якраз-такі крайні абаронца Максім Казюренко. Галоўнае знайсці адрасата, бо бачу 4 футбалісты Гомеля, якія перакрываюць усе мажлівыя варыянты для Максіма Казюренко, і выбірае ён закід туды, наперад, на Лынько. Лынько мы толькі што з вамі азначалі, корпусам можа пазмагацца абсалютна з любым. Нехта там можа адзначыць нейкія быццам былі лішнія кілаграмы. Сергея, это не кілаграмы, гэта досвед, гэта корпус, гэта моц, гэта тая самая фішка, якая Сергею дазваляе добра, удала змагацца за мяч, часам проста пратараньваць абарону суперніка і забіваць галы, якіх на ягоным рахунку досыць шмат у гэтым сезоне. Трошку менш, чым у сезоне мінулым, але в гэтым сезоне больш роўна размеркаваліся галы паміж футбалістамі нашай каманды. Не было такого адназначнага лідара, як у сезоне мінулым. Я пра Сергея Лынько. Лынько в гэтым сезоне, здаецца, 10 мячоў, калі не памыляюся. Ён не найлепшы ў Крумкачах, найлепшая вы, напэўна, ведаеце. Гэта Коскі Намікаата. Здаецца, 12 мячоў нашага футбаліста. Трошку падгляджу свае канспекты. Рыхтаваўся я не дарма, з'ем свой бясплатны каментатарскі хлеб. Сапраўды, у Коскі 12 галоў, яшчэ да таго можна дадаць 5 галевых перадач. Пра гэта пазней, бо
Класна апрацаваў мяч Старікаў на флангу правым, але не без парушэння правілаў адбіраюць мяч у яго, і будзе стандартнае становішча. Чакаем і Мікіту Овсянніка на мячы, калі нічога не здарыцца. Пераважную большасць, я думаю, процентаў 90, калі не 95 стандартных становішчаў нашай каманды в этом сезоне выконвае Мікіта. Хаця так, бачылі мы і кутнікі ў выкананні Лунько цягам сезона, Елизаренко да мяча падыходзіў, здаецца, Сеня Старікаў. Што тычыцца пенальці, то тут у нас пераважна іх выконваў Ілля Зайцаў. Нават не Януш Ладуцька да пенальці, у выкананні якога мы з вами звыкліся цягам мінулага сезона, калі Януш, здаецца, ці 7, ці 8 галоў настраляў з пенальці. Ну што, Мікіта Овсяннік верхам выконвае падачу, але пакуль не можа зацепіцца за гэты мяч ніхто з нашых футбалістаў. Папава на Зайцева, той выконвае падачу, на Лынько яна не даходзіць і выносіць мяч за межы штрафной. Футбалісты Гомеля ёсць магчымасць выйсці ў хуткую контратаку. Ці будзе яна такой, паназіраем. Зайцев опускаецца ніжэй, каб дапамагчы сваім футбалістам, і недакладны проста робіцца перадача, таму аут на карысць нашай каманды, будзем сябры назіраць. Дык вось, закрануў я тэму найлепшых бамбардзіраў у складзе нашай каманды. Дык вось, Коскі на Міката 12+5, мае 17 выніковых балаў. Гэта я лічу і кубкавыя матчы, якія таксама, нагадаю, у нашай каманды былі, і матчы чэмпіяната. А вось на другім радку якраз-такі ідзе Сергей Лынько, 10+5 на ягоным рахунку. Хто на радку трэці, можа быць, вы мне падкажаце ў каментарах, праверым і вашы веды. Сябры, я думаю, ёсць у вас варыянты, хто ж трэці бамбардзір нашай каманды. А я тым часам якраз такі зазірнуў чат па трансляцыі. Да, там я бачу не вельмі актыўна, але нас ужо больш за 60 чалавек назірае за гэтым матчам. Шмат хто з вас, я ўпэўнены, на вялікі жаль, сёння вымушаны працаваць. Працоўная субота, на яе менавіта прыйшоўся гэты матч, але будзьце ўпэўнены, што адміністрацыя Крумкачоў рабіла амаль всё магчымае, каб гэты матч адбыўся не сёння, але вось, на вялікі жаль, сёння ў працоўную суботу тут на стадыёне РЦАР БДУ назіраем мы за гэтым матчам. Былі запыты на тое, каб правесці матч на іншым стадыёне, але, на вялікі жаль, не атрымалася дамовіцца. Таму назіраем мы яго сёння ў працоўную суботу о 14 гадзіне. Напэўна, з гэтай прычыны відавочна і заўзятараў сёння не шмат, але ўпэўнены, што нашмат вас больш глядзіць матч у онлайне. Што на нашым YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы, што, я так разумею, ёсць трансляцыя і на канале Федэрацыі футбола Беларусі. Лынько чапляецца за гэты мяч, але не атрымліваецца ў яго дакладная перадача на Вячеславу Папаву, і Олег Ковалёў, 37-гадовы брамнік. Калі б сёння выйшаў Владимир Бушман у стартавым складзе, то так, у нас лічы пад 80 быў бы агульны ўзрост двух брамнікаў, але сёння 19-гадовы. Так, сапраўды, яшчэ 19-гадовы, не спомнілася 20 гадоў Віталю Зыгмантовічу. То бок у нас Ковалёў 2 разы старэйшы за нашага Віталя. Левым флангам атакуем. Зайцаў на Овсянніка, той на Коскі, і Коскі, на вялікі жаль, мяч губляе. Але зарабляе аут наша каманда. Можна паспрабаваць далёка ўкінуць гэты мяч. Калі нам Рорі Дэлапа падвезлі, то можам, в прынцыпе, метраў на 25-30 далёка ўкінуць яго, хаця ёсць выканаўцы ў складзе нашай каманды, і часам мы назіралі і такія ўводы мяча ад нашых футбалістаў, але з бліжэйшым для сябе Коскі на Міката, і разыграў гэты мяч наш футбаліст. Все палявыя на палове суперніка. Казюренка праз Кухціка. Кухцік, які досыць упэўнена правёў, як мне здаецца, апошні матч, і сёння цалкам заслужана займае сваё месца ў цэнтры абароны разам з Андрэем Кукацкавольцам. І што? Не фіксуе парушэнне правіл гэтай сітуацыі. Галоўны паказвае Вячеславу Папаву, што трэба яму падымацца. На вялікі жаль, прагляду вар, я так разумею, ўсё ж такі не будзе. Таму мусім ўсё ж такі пагадзіцца з рашэннем галоўнага і не будзе ў гэтай сітуацыі пенальці, хаця, я думаю, Ілля Зайцаў не адмовіўся падысці да мяча і адкрыць лік у гэтым матчы. Пакуль давайце будзем шчырымі, мінімальнае пытанне да галоўнага. Я спадзяюся, у такім ключы і працягнецца гэты матч. Не будзем мы прыгадваць матчы са Стэнлесам, напрыклад, калі ў нас былі пэўныя пытанні да судзейскай брыгады, калі сам суддзя, ведаце, галоўны суддзя пасля матчу прызнаваўся,
тренерскому штабу нашей команды, что вось памылкова там залічыў першы гол Стэнлеса, да, не разобраліся яны з бакавым, но это нам каштавала, магчыма, паўфіналу другой лігі, хаця, ну, адзначым, што і каманда наша не найлепшым чынам згуляла у гэтым супрацьстаянні, таму можна сказаць, што, в прынцыпе, можа і заслужана не крочыла яна далей, хаця, нагадаю, апошнія 2 сезоны каманда даходзіла да фіналу. Так, это былі 2 паразы, 2 другія радкі, але менавіта паўтарэнне гэтага сцэнара мы чакалі ад нашай каманды і ў гэтым сезоне, але у гэтым сезоне якраз-такі у фінальным матчы сыйдуцца леташні пераможца Салігорскі партызан, і Мінск-2 будзе гэта заўтра, калі не памыляюся я. І гляджу, зазіраю ў каментары, што мне падказваюць, што трэці па выніковасці ў складзе нашай каманды гэта Яўген Елізаренко. Сапраўды 8+6, все супадае з маімі канспектамі, значыць, не памыляюся я, не памыляюся і вы. Яўген трэці па выніковасці футбаліст нашай каманды. Былі ў яго таксама ударныя адрэзкі напрыканцы чэмпіянату, дзе ён настраляў добрую статыстыку сабе. А сёння Яўген, калі зазірнуць у склад каманды, ён сёння на лаве запасных. Лава у нас сёння не такая ўж і вялікая, на вялікі жаль. Владзімир Бушма там ёсць, гэта брамнік, я думаю, вы без мяне пра гэта ведаеце. Таксама Яўген Елізаренко, нумар 21, 33, Даніил Дорожка і 79 Павел Гераў. То бок пры 5 дазволеных заменах маем на лаве толькі 4 футбалісты, што фіксуе парушэнне правіл з боку Арсеня Старікава, галоўны арбітр. На газоне футбаліст Гомеля, спадзяюся, абыдзецца без медычнай дапамогі. Калі што, я думаю, доктар нашай каманды, ягоныя абавязкі, я так разумею, сёння Олег Давідович выконвае, можа, калі што, дапамогу медычную аказаць суперніку і у тым ліку нашым футбалістам, але спадзяюся, што не пабачым яго сёння на газоне, і выключна такі каректны футбол мы будзем назіраць. Што, вырашылі разыграць гэта стандартнае становішча футбалісты гомельскай каманды, і зноў жа гэтым разам ужо бачыце ўсе палявыя футбалісты на палове поля нашай каманды. Да, тут роўная гуляе. Я думаю, калі мы зазірнулі ў статыстыку, я думаю, прыкладна 50/50 па валоданні мы і пабачылі, хаця хочацца верыць, што наша каманда трошку больш гэты мяч кантралюе, але зноў жа бяспекі, небяспекі, дакладней ля брамы супернікаў мы, ну, амаль з вамі не назіралі, будзем шчырымі. Іх жа якраз-такі, калі паглядзім, не такі высокі, Коске класна напапаў, вырязае, ці паспее, Слава першым да мяча паспявае, вырязае класную перадачу на Коске, і той вырашае без апрацоўкі адразу стрэліць, але вось, магчыма, якраз-такі гэтага і не хапіла падабраць нагу, падстроіцца. Хаця зноў жа накрываў яго футбаліст Гомеля, і не так шмат часу было на тое, каб прыняць рашэнне. Магчыма, гэта рашэнне было правільным, калі б Коске трапіў у створ брамы, ну, якія б да яго былі пытанні, была прыгажосць у выкананні нашай каманды. Класную перадачу, давайте адзначым і ад Славы Папава. Магчыма, вы чакалі таго, што Слава пойдзе ў обыгрыш, але вось не пашкадаваў мяча і паспрабаваў зрабіць галявую перадачу Слава, а галявыя перадачы у Славы Папавы ў гэтым сезоне ёсць, іх таксама багата, 5+6 на рахунку нашага футбаліста. І я, сябры, зноў жа нагадаю, вам буду удзячны, калі падзеліцеся ўражаннямі ў каментарах. Які ж матч у гэтым сезоне у выкананні нашай каманды стаў самым яскравым для вас, самым такім, які запомніўся, адклаўся ў памяць, які вы яшчэ, можа быць, будзеце прыгадваць праз гады. Што, выходзіць мяч за бакавую, хуценька, вось зноў жа пад рупліва згулялі футбалісты Гомеля, увёўшы мяч за бакавой, але педантам выступае галоўны арбітр, паказвае што можа не з той кропкі увёў мяч футбаліст Гомеля. Ну ладно, не гэта важна, аут все роўна застаецца за гомельскімі футбалістамі, і ўжо праз ввод мяча за бакавой яны будуць шукаць сваю магчымасць ствараць небяспеку ля брамы нашай каманды. Бачу, у нас нейкі новы цікавы нік у каментарах пад надпісам Хорс, але ёсць адчуванне, што гэта ўжо Крум наш так перайменаваўся. Ну добра, да, буду удзячны, рады ягоным каментарам у гэтым матчы. Ну што, абараняецца наша каманда. Не такая частая з'ява, але, ў прынцыпе, трэба зараз адпрацаваць, каб ужо пераходзіць палову суперніка і не даваць Олегу Кавалёву папраўляць свае гетры, чым займаецца гэты футбаліст якраз такі і зараз. Ну што, за бакавой
Не, порушэнне правілаў фіксуе галоўны і будуць разыгрываць гэты мяч футбалісты нашай каманды. Але звярніце ўвагу, да, як высока зноў жа гуляюць футбалісты Гомеля, не даючы як бы прасторы нашым футбалістам спакойна, упэўнена, без ціску разыграць мяч на палове суперніка. Да, звяртайце вы ўвагу ў каментарях, што сёння 4-3-3 гуляюць крумкачы. Спадабалася гэта трэнерскаму штабу вось якраз такі гэтая схема. Скажу шчыра, я за любую схему, абы быў вынік. Я скажу больш, я б, напэўна, згодны быў бы на ўвесь сезон з лікам 1-0, абы каманда перамагала, крочыла далей. Бо, ну, па-шчыраму, ведаеце, часам назіраць матч, які канчаецца з лікам 1-0, цікавей, чым матчы там з лікамі 5-0, 7-0, як мы назіралі у гэтым сезоне, да, там матчы з Торкспорам. Прыгадваем, да, калі мы там 13 мячоў, здаецца, настралялі ў браму суперніка. Бочкі, это, здаецца, зусім недаўно было, але ўжо так даўно, ўжо некалькі месяцаў, здаецца, прайшло з тых матчаў супраць Торкспора, дэбютанта нашага мінскага дывізіёна. Ёсць парушэнне правіл на нашай палове, прычым на досыць такой небяспечнай адлегласці, з якой, ведаеце, ўжо пры вялікім жаданні можна і паспрабаваць стрэліць. Калі ёсць такія выканаўцы ў складзе гомельскай каманды. Звярнуў увагу таксама на персону галоўнага трэнера Гомеля-2, гэта легенда гомельскага футбола Андрэй Юсіпец. Пасля розыгрыша, напэўна, гэта стандартнае становішча, трошку распавяду пра яго. Выбівае мяч за межы штрафной і аут. Толькі нічога асабліва і не мяняецца, толькі рукамі ўжо будуць, я думаю, далёка ўкідваць мяч футбалісты Гомеля. Не, зноў жа з самым блізкім, здаецца, Канстанцінам Ліпніцкім разыгралі, ад яго падачы і першы на мячы наш брамнік Віталь Зыгмантовіч хуценька ўводзіць далёкім стрэлам гэты мяч. Атрымаецца у зайцаў зачапіцца за яго? Не, ўсё ж такі мяч пакідае межы поля і ўжо аут на карысць Гомеля. Незадаволены нечым, я так бачу, Сергей Казека выказвае на адрес Віталя Зыгмантовіча. Напэўна, адзначае недакладны ўвод мяча, паспяшаўся, можа быць, трошачку, трэба, можа быць, трэба было гэты мяч прытрымаць і не спяшацца Віталю Зыгмантовічу. Ну ладно, не так гэта істотна, як мне здаецца. Дык вось, пра Андрэя Юсіпца варта згадаць. Футбаліст, які шмат гадоў гуляў за Гомель. Яшчэ ў 90-е гады гэта ўсё было, і нават меў легіянерскі досвед Андрэй Юсіпец. Здаецца, 94 і 3 сезоны ён правёў у Германіі. Пра гэта пазней, бо разраджаюць сітуацыю нашы футбалісты, нават не даюць таму выйсці за лінію брамы нашай каманды. І ёсць парушэнне правіл, здаецца, Мікіта Аўсяннік пацярпеў гэтай сітуацыі. І такое вот стандартнае становішча, лічыць, што з лініі будзе ўводзіць Віталь Зыгмантовіч. Дык вось, Андрэй Юсіпец пагуляў у Германіі, 3 сезоны правёў, больш за 60 матчаў, калі не памыляюся, у другой нямецкай бундеслізе за Алеманію з Ахена. Меў досвед у тым ліку гульні за зборную Беларусі 11 матчаў, калі не памыляюся, ён правёў. Зноў жа, ўсё гэта было ў 90-е, у часы яго выступлення за нямецкую каманду. Дэбютаваў ён ажно ў 94-м годзе матчы супраць Украіны, калі зазнала паразу наша каманда. Вось, і таксама, калі мы ўжо згадалі Андрэя Юсіпца як гомельскую легенду, варта адзначыць, што і ў складзе крумкачоў, у трэнерскім штабе крумкачоў ёсць людзі, якім, я ўпэўнены, неабыякавы гэты горад над Сожам. Я пра Гомель вяду з вамі зараз размову. Не зачапіўся за гэты мяч якраз такі Арцём Палушка. Дык вось, калі казаць пра людзей неабыякавых Гомелю, давайце адзначым, што 3 сезоны правёў за Гомель галоўны трэнер нашай каманды Сергей Казека. Сезон 2010, 11, 12, здаецца, 3 гэтыя сезоны Сергей Казека правёў у складзе Гомеля. Перадача на Зайцева, ёсць магчымасць аддаць. Адкрываем лік, мяч на рахунку. Коскіна Мікаты на 35-й хвіліне адзначаецца голам нашай каманды з перадачай Зайцева. Так, прапусціўшы, трошку не дацягнуўшыся да мяча, Сергей Лынько зрабіў вялікую ласку Коскіна Мікату. Мог Лынько даганяць, амаль даганяць Сергея Лынько ў спісе бамбардзіраў, але наадварот адрываецца Лынько на 36-й хвіліне матча, адкрываючы лік у гэты матч 1-0.
сябры, адмыслова павышаў я думаю, чуеце вы, што не гледзячы на, можа быць, нешматлікую прысутнасць заўзятараў сёння на стадыёне, але ёсць падтрымка, яна досыць гучная ў нашай каманды, таму зноў жа падводзячы вынікі сезона, давайце падзячым тых, хто амаль кожны матч, ды, в прынцыпе, як толькі была магчымасць, наведаў матчы нашай каманды, падтрымліваў яе. Прыгадаю, былі далёкія выезды, у тым ліку нашай каманды, чаго толькі варты выезд на матч Кубка супраць Новай Прыпяці. Чакаў я моцна, што гэты матч адбудзецца ў Вальшанах, але на вялікі жаль, паехалі мы ў Столін, і нават там 1,5-2 дзясяткі заўзятараў нашай каманды было, хаця вельмі далёкая дарога чакала тых, хто абраў падтрымаць каманду ў тым матчы. Памятаем мы і выезды ў Віцебск, дзе таксама было багата заўзятараў, і сёння таксама каманду яны не пакідаюць. Ёсць барабан, ёсць гучныя поклічы, ёсць песні. Я думаю, усе разумеюць, што гэта апошні матч у сезоне, і трэба будзе чакаць ужо канца зімы, мусіць пачатку вясны, каб зноў сустрэцца на палях нашай краіны і працягнуць падтрымліваць нашу каманду. Ну што, класна, бо першы такі супер востры момант, і яго адзін з першых, ладно, давайте будем шчырымі, прыгадваем яшчэ далёкі стрэл ад Коскі на Мікаты, мусіць прыстрэльваўся Коскі вось перадачы Папавы некалькі хвілін таму, і зараз якраз такі прыстраляўся настолькі, што азначыць сваім 13-м голам у гэтым сезоне, з чым мы Коскі і віншуем. Ну, напэўна, не хацелася, каб на такой лічбе Коскі завяршаў сезон, 13, нехта лічыць нешчаслівай гэтую лічбу. Можа быць, Коскі варта і 14-й мяч пакласці свой у гэтым сезоне, а пакуль адзначым далёкі стрэл Лёшы Баранова, зноў жа такія далёкія мы ад Лёшы ў гэтым сезоне неаднойчы назіралі, і нават, здаецца, галамі завяршаліся ягоныя стрэлы. Можа быць, і сёння усцікаю чамусьці я далёкі стрэл ад нашай каманды. Можа быць, гэта будзе футбаліст, ад якога я гэтага і не чакаю. Можа, нехта з нашых абаронцаў вырашыць здзівіць, чаму б і не. Ну, але перадусім чакаем ад тройкі нашага нападзення. А пакуль абараняемся. Мікіта Кухцік выдае 120 км на гадзіну, каб паспець все ж таки уратаваць сваю каманду. А вось класны дыяганальны перавод у штрафную, і што, дасць выйсці мяч за лінію брамы? Не, адзмагаўся там, здаецца, гэта Ілля Зайцаў быў. Да, зноў жа чытаючы інтэрв'ю з Сергеем Лынько, пытаў яго якраз такі інтэрв'юер пра пазіцыю Іллі Зайцава, які вінгерам часта ў якасці вінгера выкарыстоўваўся ў сезоне мінулым, а ў гэтым сезоне ўжо даводзілася Іллю Зайцаву і на пазіцыі крайняга абаронцы гуляць, дзе ён супер выдатна сябе праявіў. Я думаю, памятаеце вы матч супраць Юні, калі ён проста скушаў, з'еў Вадзіма Пракапенко, як мне здаецца, можа быць, я ўжо нешта не памятаю, але мяне такія ўражанні мяне засталіся з таго матча. То бок Зайцаў, зноў жа па словах Лынько, класна навучаецца, слухае, разумны футбаліст, гатовы гуляць дзе заўгодна, то бок няма ў яго ніякіх выбарыкаў, што я там только хочу на нападзенне гуляць, а при патрэбе як бы Зайцаў спакойна гатовы апускацца на фланге абароны, можа быць, і ў цэнтры абароны будзе гатовы згуляць, калі будзе на тое патрэба, але спадзяемся, што такой патрэбы не будзе. Ну што, зазірнуў каментары, бачу я, што вось зноў жа каментатар з нікам Хорс дзеліцца сваім любімым матчам у гэтым сезоне. Крумкачы Юні, ну, перамога 2-0, толькі можа быць Крумкачы Юні, матч у адказ, гэта матч на дамашнім стадыёне, які скончыўся з лікам 0-0. Ну да, сапраўды, як шахматы, піша каментатар з нікам Хорс. Ну, можна пагадзіцца, сапраўды такая акадэмічная, можа быць, трошку гульня атрымалася. Абедзве каманды разумелі, якая высокая цана ў гэтага матча, то бок, ну, пераможца той гульні мог займаць першы радок у нашым дывізіёне, а гэта заўжды прыемна, тым больш Крумкачы ніколі не перамагалі ў мінскім дывізіёне. А ў Юні ўжо дзве такія перамогі. Між тым, знялі яны трошку праклён у гэтым сезоне. Апошнія 2 гады як бы пераможца нашага дывізіёна не праходзіў стадыю чвэрцьфінала, брат, пазней, бо Слава Папава змагаўся з абаронцамі Гомеля, але все ж таки не выйшаў пераможцам і трошку замінаў зараз Олегу Ковалёву, але не фіксуваў парушэнне правілаў у гэтай сітуацыі Дзяніс Васкабойны. Наша каманда зноў з мячом. Лынько на таран узяў абарону Гомеля і на вялікі жаль не прайшоў все ж таки за кошт такой тактыкі абарону каманды ў белых футболках. Да, на вялікі все ж таки, я думаю, на усялякі выпадак я на 41-й хвіліне гэта матча нагадаю вам, што Гомель сёння выступае ў белым камплекце форме, наша каманда у традыцыйным дамашнім чорным камплекце.
Гэта домашні камплект для нашай каманды. Касцявы таксама белы, вы яго добра памятаеце цягам сезона. Белы мне нават можа і больш даспадобы, бо на ім выяўлены такія мінскія пейзажы. Касцёл Панны Марыі на плошчы Свабоды, то бок вельмі прыгожым камплект той формы атрымаўся. Нагадаю, яго прыдумаў якраз такі Канстантин Куімаў, які цягам сезона прайшоў эвалюцыю ад футбаліста каманды і стаў ужо трэнерам па фізпадрыхтоўцы ў нашай камандзе. Паглядзім, можа, у наступным сезоне амбіцыі Канстантина будуць яшчэ вышэй. Можа быць, ён вырашыць узначаліць Крымкачы, хто яго ведае. Ладно, гэта я ўсё жартую. Мы хацелі б, напэўна, пабачыць у наступным сезоне на чале нашай каманды Сергея Казека. Хаця падзяліцеся меркаваннямі, можа быць, у вас ёсць іншыя кандыдаты, якіх бы вы хацелі пабачыць на чале нашай каманды. Буду вам удзячны за каментары. О, бачу, што у нас у трансляцыі Евген Гардзечык ёсць. Да, сёння адсутнічае Женя на поле. Я, так скажу, шчыра не пацікавіўся. Ведаю, што Женя хварэў. Напэўна, можа быць, аднаўляецца пасля свае хваробы. Ну, Жень, ты ў каментарах падзяліся, да, што там з табою, як здароўе, мы цябе ў любым выпадку чакаем. І вось зноў жа, калі згадалі Евгена Гардзечыка, у мяне такое інтуітыўнае да вас пытанне ўзнікае, калі мы вынікі сезона падводзім, правда, трошку пазней, бо Коскі выразаў перадачу, але сам зразумеў, да, што трошку недакладна і не так, як ён задумаў, атрымалася перадача ў японскага футбаліста, на вялікі жаль. Не атрымалася дакладнай перадача на Іллю Зайцева, які напружвае, рэгулярна сёння напружвае абарону гомельскай каманды на сваім флангу. Напэўна, ён все ж таки больш актыўна выглядае гэты левы фланг, хаця, можа, зноў жа ў мяне нейкае падманлівае такое ўражанне. І што, змаганне без парушэння правілаў у цэнтры поля, хто все ж таки забярэ яго пад кантроль. Гомельскія футбалісты забіраюць гэты мяч, і ўжо Максім Драздоў, футбаліст, на рахунку якога 9 мячоў у гэтым сезоне, імкнецца левым флангам ствараць небяспеку ля брамы Віталя Зыгмантовіча. Але ўжо, бачыце, праз правы паўфланг падыходзяць да нашай брамы гомельскія футбалісты. Нагадаю, што занялі яны другі радок у сваім дывізіёне дублёрных складаў, саступілі Мінску, яка класна стрэліў зараз галавою нехта з гомельскіх футбалістаў, але троху размінуўся гэты мяч са створам нашай брамы, але, здаецца, ўсё кантраляваў Віталь Зыгмантовіч, і калі б той ляцеў у створ брамы, упэўнена згуляў бы ў гэтай сітуацыі. І што, не атрымліваецца проста выйсці з абароны нашым футбалістам, і толькі вось проста такі вынас мяча ад гомельскага футбаліста Максім Казюренка займеў нейкую магчымасць. Казюренка на папаволе супраць таго змагаецца якраз такі Арцём Палушка, і, здаецца, без парушэння правілаў ён робіць гэта. Ну, здаецца, гэта так мне і салідарнасць са мной галоўны арбітр гэтага матча. Нагадаю, Дзяніс Васкабойны з Гародні сённяшні матч абслугоўвае. Я вельмі рады, што цягам першага тайма вельмі рэдка мы згадваем прозвішча галоўнага, а пакуль Старікаў шукае магчымасць, можа быць, стрэліць нават здалёк. Баранаў направа на Казюренку, і ўжо праз правы фланг шукае падыходы наша каманда. Старікаў, Казюренка сцягнуў на сябе ажно дваіх футбалістаў. Трэба скарыстацца гэтым і аддаць мяч партнёру, але не праходзіць ягоная перадача, і зноў Казюренка змагаецца і не выходзіць пераможцаў з гэтай мікрадуэлі. Але упэўнена і рэгулярна напружвае Максім абарону гомельскай каманды. Баранаў ледзь утрымаўся на нагах, спяшаецца на сваю пазіцыю апорнага паўабаронцы, бо відавочна ёсць правал у той зоне. І што, здалёк не карыстаюцца гэтай магчымасцю футбалісты Гомеля. Адбівае мяч Віталь Зыгмантовіч, але робіць гэта наўпрост на Максіма Драздова. А стрэліў, калі што, Мікіта Некрасаў, чалавек, якога я вам добра разрэкламаваў на самым пачатку нашага матча, чалавек, які за апошнія 6 матчаў паклаў ужо, здаецца, 5 мячоў, то бок звышвынікова гуляе гэты футбаліст і рэгулярна прыцягвае яго да гульні асноўнай каманды, трэнерскі штаб Гомеля. Не Гомеля 2, а ўжо асноўнай каманды. Што яшчэ адна мажлівасць, акуратна, вельмі акуратна гуляе Віталь Зыгмантовіч, хаця можна было зачапіць
можна було зачепіць якраз такі футболіста гомельскай каманды і зарабіць непатрэбны пенальці на апошніх секундах. Ну што, я не бачу, каб да броўкі падыходзіў рэзервовы, каб паказаць, колькі часу у нас дададзена да першага тайму. Мусіць все ж таки 45 хвілінамі абмяжуемся мы у першым тайме. Ну, в принципе, да, шмат таких пауз не было, дапамогу, здаецца, нікому не аказвалі, быў забіты гол. І ўсё. Ну што, сыходзім на перапынак. Нагадаю, што на 36-й хвіліне голам адзначыўся якраз такі Колскі на Міката, сваім 13-м у гэтым сезоне, і сыходзім на перапынак з лікам 1-0 на карысць нашай каманды. Вернемся хвілін праз 10 у трансляцыю. Сябры, адпачываем. Алексей Борисович. Прывітанне.
Приглашаю с вами на стадион. О, дорожка появился. Да. Там микрофон. Сейчас мы с вами будем, да. Развязка этой истории. А может быть еще не Ростовской, кстати. Ведь ничьи без у нас быть не может. Очень непосредственно от Айги довольно. Сябри, вертаємося на другий тайм матч Крумкачі Гомель-2. Нагадаю, сьогодні зустрічаються команди, які змагаються за 5-6 радок чемпіонату Білорусі по футболі у другій лізі. Ми з вами сьогодні на стадіоні РЦАР БДУ у Мінську на Сямашкі 13, коли не помиляюся я. Після першого тайму Крумкачі перемагають з ліком 1-0. Нагадаю, на 36-й хвилині, коли не помиляюся я, голом відзначився Коскін Мікатес. Передачі Іллі Зайцева зробив це наш японський футболіст. І нагадаю, що цей матч для вас, коли не помиляюся я, коментую я, Олексій Борисевич. Проверю я, сябри, ці добре все у нас з гуком. Здається, ви мене чуєте. Коли раптом не дочуваєте, то так само поділіться цим у коментарях, бо ми можемо трошки нечто і не зауважити. Ну что, давайте отзначим ту замену, яка відбулася у складі нашої команди. Сергій Линько поле покинув. Ведаеце, будете, конечно, трошку крыўдна, калі это быў апошні матч Лынько, а ён так не атрымаў сваю порцыю авацыяў ад заўзятараў, бо замену перапынку ўсё ж такі Сергей не поле не пакідаў, а так недзе ў перапынку, я так разумею, прыняў гэта рашэнне Сергей Казека. Карацей, Лынько поле пакінуў, гульню уступіў Даніил Дорожка. Ёсць таксама замена ў складзе футбольнага клуба Гомель-2. Поле пакінуў 97-й Даніил Махнаш, і замест яго ў гэты матч вступіў нумар 18-й Ягор Юдзенко. Калі не блытаю я нічога з націскамі, зноў жа, калі ёсць заўзятары Гомеля на нашай трансляцыі, якія больш абазнаныя ў націсках, у прозвішчах вашых футбалістаў, то, калі ласка, падказвайце нам. І нагадаю, што гэты матч мы з вами глядзім на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Зазіраю я зноў жа ў каментары пад трансляцыяй, паглядзець, што там адбываецца, але пра гэта мушу распавесці трошку пазней. Бузайцаў на флангу левым працягвае тэрарызаваць оборону Гомеля. Барана у Стариков класна пакуль взаимодейнічаюць наши футболисты на гэтай абмежаванай пляцоўцы, але ўсё ж таки Олег Ковалёў забірае гэты мяч у сваё валоданне, ладаранне і вяртае яго сваім футболістам. Напэўна, варта адзначыць, у якіх складах каманды выйшлі ўжо на другі тайм. Крумкачы сёння выступаюць у наступным складзе. Браму абараняе нумар 1 Віталь Зыгмантович. Віталь досыць рэдка ўступаў у гульню ў першым тайме, але прыгадаем ягоны сейф пасля удары, здаецца, Мікіты Някрасова і дабівання ад Максіма Драздова. Таксама, я думаю, добра адклалася ў вашай памяці. Ну што, Віталь Зыгмантович у браме, далей 3 Мікіта Аўсяннік, 7 Коскін Міката, 8 Арсень Стариков, 10 Ілля Зайцев, ён сёння у якасці капітана нашай каманды выступае, 13 Андрей Кухацкаволец, 17 Максим Козюренко, 18 Алексей Баранов, 77 Вячеслав Попава. Быў на поле 89 Сергей Лынько, але, нагадаю, саступіў сваё месца Данілу Дорожку, нумару 33, і нумар 96 у цэнтры абароны Мікіта Кухцік гуляе. Галоўны трэнер каманды Сергей Казека, таксама у якасці трэнера па фізпадрыхтоўцы, сябры, загаваруся трошки на марозе, я выступаю Константин Куімаў, і ў якасці доктара, сёння і дырэктара па сумяшчальніцтве Крумкачоў Олег Давідович, вядома, вырашыў яму мусіць увесь ростер нашай каманды прадставіць. Ну, давайте тады згадаю, якія футбалісты яшчэ могуць выйсці на замену у складзе нашай каманды. Гэта, вядома, Владимир Бушма, брамнік, нумар 19, Евген Елизаренко, нумар 21, і нумар 79 Павел Гераў. Пакуль наша каманда ў атацы, і літаральна вось у паўзе паспрабую вам агучыць, якім жа складзе выступае Гомель-2. Сёння Баранов
на Папаву той верхам, між тым так і здавалася, што безадрасна, але непрыемна для абароны Гомеля прызямляўся гэты мяч, і ўжо Аўсяннік, здаецца, з парушэннем правілаў. У таго мяч адбірае Мікіта Чайкоў, і ёсць небяспечная кропка для стандартнага становішча. Я думаю, сам жа Мікіта пацярпелы будзе выконваць гэты стандарт зараз. Дык вось, што стычыцца стартавага склада Гомеля 2 на гэты матч, што брам бароніць нумар 1 Олег Кавалёў, другі Ягор Траякоў, капітан каманды 5 Константин Ліпніцкі, 6 Александр Рахматы, 7 Максим Дроздоў, 9 Мікіта Некрасаў, 17 Мікіта Чайкоў, 19 Артём Палушка, 29 Мікіта Майоров, подача от Зайцева, и на великий жаль безадресная яна. Номер 29 Микита Майоров, 78 Антон Семенов, 97 Даниил Махнач, але я нагадаю, что ён свое место соступил 18 номеру Егор Юденко. Ну что, сябры, я думаю, чуете вы поклічы з трибунаў на адрес Сергея Лынько, якія даносяцца з заўзятарскага сектора Крумкачоў. Зараз Сергей таксама аддзячыў фан-сектор, дакладней, заўзятарскі сектор нашай каманды за тую падтрымку, якую ён атрымліваў, я думаю, і цягам сезона, і канкрэтна ў гэтым выпадку. Вось на такой адзнацы ў 10 забітых мячоў у гэтым сезоне і спыніцца Сергей Лынько. Агулам атрымліваецца больш за 25 мячоў на ягоным рахунку. Ён такім чынам адзін з найлепшых бомбардзіраў Крумкачоў гісторыі. Найлепш, я нагадаю, Александр Яцкевіч. Можа быць, вы мне ў каментарах і нагадаеце, колькі ж мячоў на рахунку нашага былога капітана, а цяпер рыэлтара Александра Яцкевіча. Такая вось реклама ад мяне атрымалася, трошку натыўная, трошку бесплатная. Таму на здароўе, калі трэба вам жытло, кватэра, не ведаю, катэдж, можете звяртацца па адрасе былога футбаліста нашай каманды. Александр Яцкевіч, можа быць, і на гэтай трансляцыі таксама з намі сочыць, бо я ўпэўнены, што яму неабыякавая наша каманда, а пакуль кантралюе мяч на сваёй палове поля, але так вельмі натоненька гэта ўсё адбываецца. Але атрымалася выйсці якраз такі праз вось такую кароткую сярэднюю перадачу са свае паловы поля нашай камандзе. І ўжо Кухацкаволец будзе злева шукаць адрасата для перадачы, якім робіцца, вядома ж, Мікіта Аўсяннік. На ўсені зноў Кухацкаволец так грунтоўна забралі мяч пад кантроль наши футбалісты, уладкаваліся все палявыя на палове суперніка. І прыгожа, давайте адзначым, як прыгожа і доўга і беспамылкова кантралююць мяч наши футбалісты. Баранаў, Лёша, не памыляцца, бо пазіцыя адказная, апорны. І вось якраз такі, мусіць, перарываецца гэтай Лёшавай перадачай, гэтая прыгожая серія нашай каманды. Ну что, Коске налево на Зайцева, Ілля на Коске, але так ведаеце, трошку ўжо перабег тое месца, куды аддаваў перадачу наш сённяшні капітан Старыкаў на Папаву. Можа навесіць, можа пойдзе ў дрыблінг, Слава, вось і 20 центаў якраз такі пазычыў галоўнаму арбітру Слава, праверыўшы яго паміж ног. І не памыляецца, хацеў сказаць, Якубчык, але ўсё ж такі, ну, здаецца, выбраў самае простае, аптымальнае, але, можа быць, можна было больш надзейна, больш дакладна згуляць у гэтай сітуацыі і не аддаваць мяч суперніку. Але галоўнае, што не памыліўся у гэтай сітуацыі Мікіта, які сёння складае пару цэнтральных абаронцаў разам з Андрэем Кухацкавольцам. Евген Гардзейчык сёння у заяўцы адсутнічаў. Януша Ладуцька, як вы памятаеце, ёсць пэўныя праблемы са здароўем. Зычым яго хутчэйшага аднаўлення і рады былі бы яго пабачыць у наступным сезоне ў складзе нашай каманды. Это ўжо будзе ў такім выпадку, здаецца, 4-й сезон Януша ў Крумкачах. Калі не памыляюся, 6 сезонаў Януш адгуляў за Шмяны, хаця, можа быць, я нешта сабе надумаў, вось, можа быць, 6 сезонаў за Крумкачы атрымаецца ў яго згуляць, калі будзе гэткім чынам працягваць. Узрост, здаецца, яшчэ дазваляе. Трошку за 30 Янушу, нават не памятаю дакладна, 32 ці колькі, падкажыце мне зноў жа ў каментарах. Між тым, варта і туды зазірнуць, паглядзець, што адбываецца. У нас неўзабаве ў бліжэйшай паўзе будзе замена ў складзе Гомеля. Праходзіць перадача на Аўсянніка. Дорожка! Біў, здаецца, ўжо ў браму, але ёсць адчуванне, што мог размінуцца гэты мяч са створам брамы. І ўсё ж такі Константин Ліпніцкі мяч выбівае, і кутнік будзем назіраць у выкананні таго сама Мікіта Аўсянніка. У нас пакуль замена ў складзе Гомеля 2, 78 нумар поля пакідае.
гэта Антон Семёнаў, і гульню вступіць нумар 3 якраз такі. Гэта ў нас, ведаеце, хто? Павел Іванов. Вось такая другая ўжо замена на самым пачатку, на 55-й хвіліне другога тайму. А ў этой ситуацыі вырашылі разгуляць мяч наши футболісты. Зайцаў навешвае. Не вырашыў все ж таки ісці на выхад у гэтай сітуацыі Олег Ковалёў. І, можа быць, прыняў правільнае рашэнне ў гэтай сітуацыі. А тут у нас што? Мяч выйшаў за межы поля, і Олег Ковалёў якраз таки будзе ўводзіць мяч ад свае брамы. Нагадаю, дасведчаны 37-гадовы брамнік, які большую частку свае кар'еры якраз таки правёў за гомельскія каманды. Не толькі Гомель гэта быў. За Гомель ён, здаецца, з 2015 сезона без перапынкаў выступае. Але паспеў пагуляць такі самабытны, трошку памятаецца мне з дзяцінства ДСК Гомель, можа быць, памятаеце вы і гэты клуб. І вось калісьці ў 2008 сезоне, здаецца, выступаў за вось гэты самы ДСК Гомель Олег Ковалёў, сённяшні брамнік Гомеля 2. Між тым, у першым тайме закранаў я тэму сувязяў Крумкачоў і Гомеля. Прыгадваў я Сергея Казеку, які 3 сезоны правёў за Гомель на пачатку мінулага дзесяцігоддзя. Але давайте згадаем і Владзіміра Бушма, які 2 сезоны адгуляў за Гомель. І вось гэтая двойка наших тренераў і наших былых гульцоў якраз таки гуляла, бараніла колеры Гомеля ў вышэйшай лізе, бараніла колеры Гомеля ў добра. Памятаеце вы тыя матчы супраць Ліверпуля ў лізе Еўропы. Здаецца, гэта быў Гомель Олега Кубарева. Зноў жа, калі не памыляюся я, сябры, можа, на марозе паплыў ваш каментатар, калі што, выпраўляйце на здароўе. А вось спыняе гэтую атаку і, мусіць, на жоўтую картку ўсё ж такі згуляў. Зараз Максім Казюренко, калі не памыляюся, я зноў жа так, сапраўды Максім гэта быў. Ёсць папярэджанне на рахунку нашага футбаліста. І звярніце ўвагу, я не ведаю, не трапіла это ў вашу трансляцыю, але нешта падказвае сваім футбалістам Сергей Казека. Мінулы матч, калі мы глядзелі, мінулы дамашні матч супраць Коласа, памятаю, вельмі актыўна Константин Куймов праводзіў на броўцы, часта падказваў нешта, выказваў незадаволенасць на адрас футбалістаў, а сёння ўжо актыўнічае Сергей Казека. Ну, сапраўды, сёння такое надвор'е, што шмат не насядзішся, я думаю, рухацца нашмат прыемней, чым всё ж такі грэць сідушкі на лаве. Зігмантович не памыляецца, давайте значым гэта пад прэсінгам, бо былі на пачатку сезона пытанні да Віталя, ну, асабліва ў мяне, асабліва ў мяне, напэўна, часта памыляўся тады на пачатку у першых сваіх матчах Віталь, гуляючы нагамі, а вось цягам сезона пад кіраўніцтвам, я так разумею, і Валера Макаревича, і Владзіміра Бушмы спрагрэсіраваў у гэтым кампаненце, ці проста стаў больш упэўненым, больш спакойна дзейнічаў у такіх сітуацыях Віталь Зігмантович, але адназначна зараз нашмат спакойней сябе адчуваю я, калі мяч у нагах Віталя Зігмантовича. Што, спрэчны мяч у нас тут у гэтай сітуацыі. Баранаў на Кухацкавольца. Дык вось, давайте, напэўна, працягнем пра сувязі Гомеля і Крумкачоў. Бушму мы згадалі, Казеку мы згадалі, але гэта не ўсе перакрыжаванні, якія мы з вами маем, бо давайте прыгадаем, што Евген Елизаренко таксама, здаецца, сезон 2, ўжо не памятаю я дакладна, правёў у складзе футбольнага клуба Гомель, то бок таксама недалёкі футбаліст для заўзятараў менавіта гэтай каманды. І вельмі, конечно, было прыемна назіраць перад матчам, калі абдымаліся, віталіся і Сергей Казек, і Владзімір Бушма з Андрэем Юсіпцом, і Елизаренко да некага з трэнерскага штаба Гомеля 2 таксама падыходзіў. Ну, то бок памятаюць адно аднаго, добрыя стасункі засталіся, гэта заўжды прыемна назіраць. А пакуль наша каманда з абароны спрабуе распачаць сваю атаку, Віталь Зігмантович мусіць гуляць, які апошнія 2-3 хвіліны найчасцей за ўсіх кранаецца мяча. Рэгулярна мы яго бачым у гульні, і галоўнае, што дакладна ён всё гэта робіць, не памыляецца Віталь, а яму памыляцца зусім не пажадана, бо ён апошні рубеж нашай каманды, які вельмі класна паказаў сябе цягам гэтага сезона. Вось прыгадвалі мы нейкія яркія матчы. Я думаю, сябры добра памятаеце вы перформанс Віталя ў першым матчы супраць Юні на стадыёне Дынама Юні, якраз такі 2-0 перамога дзякуючы дублю Сергея Ланько, але не было б той перамогі, каб не Віталь Зігмантович, які, я боюся памыліцца, 5-6 такіх вельмі яскравых відовішчных сейваў на сваім рахунку займеў пасля таго матча. Просто звёў да нуля
высілкі футбалістаў Юні, і зазналі мы тады ўпэўненую перамогу, трошку раскалдавалі, расчаравалі мы тую арену Дынамо Юні. Цяжка нам там даваліся матчы з Юні, матчы фінальныя ў другой лізе, і вось ўсё ж таки перарвалі мы гэтую серыю упэўненай перамогай. Ой, пусть побольше забирают. Пусть его люди забирают. Да, і ў бліжэйшай паўзе адбудзецца ў нас замена. Яўген Елізаренка, якога я згадваў, ну зусім недаўна, пазней пра гэта, бо Зігмантович забірае мяч у рукі. Небяспечны навес было, як здавалася мне, але Віталь вельмі спакойна ў чарговы раз гуляе, як бы не па хадах спакойна, як мне здаецца, згуляў гэтай сітуацыі Віталь, вельмі ён спрагрэсіраваў цягам сезона. Дык вось, неўзабаве з'явіцца у нас на полі Яўген Елізаренка, 21 нумар нашай каманды. Цікава, каго ён заменіць. Прымаю вашы ставачкі, калі паспееце зрабіць гэта да замены. І што? 21 нумар Елізаренкі я бачу, а хто ж з поля сыходзіць? 77 нумар Вячеслава Попова. Ну, сваю лінію нападзення паднаўляе Сергей Казека, здымае Лынько, здымае Попаву. А на полі з'явіліся ўжо, як вы памятаеце, Даніл Дорожка. І вось зараз з'яўляецца Яўген Елізаренка, ну, трэці бамбардзір нашай каманды ў гэтым сезоне. Мы з вами абмяркоўвалі ў першым тайме 8+6 на рахунку Яўгена Елізаренкі, 14 выніковых балаў. Ну, давайте Яўген акругліць гэтую статыстыку і заробіць на сваім рахунку 15-й галявы бал у гэтым сезоне. Можа быць, менавіта з такім разлікам выпускае яго Сергей Казека. Зайцаў вырашае не мудріць і проста выбівае мяч за бакавую. Атака Гомеля 2 працягнецца, але футбалістам гомельскай каманды трэба б разабрацца, хто мяч будзе уводзіць за бакавой, бо збіраўся рабіць гэта другі нумар Ягор Траякоў, капітан этой каманды. Нагадаю, 29-гадовы футбаліст, які рэгулярна выступае ў вышэйшай лізе і ў гэтым сезоне у тым ліку выступаў за Гомель. Ось, нагадаю, як і Мікіта Некрасов. То бок моцная сёння каманда ў Гомеля 2. Не кажучы пра тых 18-19-гадовых футбалістаў дублёрнага склада, ёсць і папаўненне з асноўнай каманды. Нагадаю, цягам сезона і Сергея Матвейчыка, добра ведаеце вы гэта футбаліста, упэўнены, падцягвалі якраз такі да гульні ў Гомеля 2. Матвейчык гэта, нагадаю, на хвілінечку былы футбаліст зборнай Беларусі, больш за десятак матчаў правёў. Ось, то бок, ну, регулярны такі дэсант атрымлівала якраз такі гомельская каманда, а зараз трошку разрываюць нашу абарону і раўняюць лік на 63-й хвіліне. Скарысталіся памылкай нашай абароны футбалісты Гомеля, і якраз такі 9-й нумар Мікіта Некрасов, футбаліст, якога я вам, ну, як мог, разрэкламаваў у першым тайме. 5 мячоў яго было дагэтуль у плэй-офф, і вось 6-й ягоны мяч у 7-м матчы. То бок, ну, статыстыка, вы разумееце, выдатная. Ён рызыкнуў, пэўна, няма, я лепш скарыстаюся і зазірнуў трансляцыю, дакладней, у каментары па трансляцыю, чат, што там адбываецца. Ось Женя Кардзейчык піша: жду Елізаренка на поле больше, чым дзень рождения. Ну што, Женя, дачакаўся ты. Я спадзяюся, што ў цябе не сёння дзень народзінаў, калі раптам сёння, то моцна віншую. Ну, у любым выпадку добрых людзей заўжды радыя вітаць, але дачакаўся ты ў любым выпадку выхада Яўгена Елізаренкі, і, можа быць, неўзабаве Яўген аддзячыць цябе і парадуе ўсіх нас адзначыцца голам. Сеню за руку ўсё ж такі прытрымалі, і ёсць парушэнне правіла, фіксуе яго галоўны арбітр. І давайте між тым нагадаю, напэўна, не казаў я гэту інфармацыю ў другім тайме, хто ў нас гэты матч абслугоўвае. Дзеніс Васкабойны, галоўны арбітр сённяшняга матча, ягоныя памочнікі Дзеніс Утаўка і Кірыл Някревіч. Гэтая брыгада, яна якраз такі у нас горад Гародні, ну, Гродна. Кажыце ўжо, як хочаце, сябры, але ўсе паразумеліся, што пра заходні цудоўны наш горад кажу я вам. Што тычыцца рэзервова, Александр Клеменаў, калі не памыляюся, знаеце, скам'я, і інспектор Валер Петрович. Вось так на 65-й хвіліне вырашыў я вам прыгадаць брыгаду арбітраў. А пакуль парушэнне правілаў на нашых футбалістах. Дакладней, нашы футбалісты правілы парушылі, і футбалісты Гомеля вяртаюць яго ў гульню.
разгулялі, разыгралі яны гэты мяч і будуць імкнуцца, напэўна, замацаваць. Вось скарыстацца гэтым імпульсам, які яны атрымалі, забіўшы гол, зраўняўшы лік у матчы, і зараз вельмі важна, я думаю, ім развіць гэты атрыманы імпульс і адзначыць яшчэ адным голам. Ну, мы, вядома, ім такога не зычым, мы тут заўзеем за крумкачы, нас ужо амаль 70 чалавек. Неблага, чакаю я вас яшчэ ў большай колькасці, улічваць, што працоўная субота, упэўнены, недзе вы там і працы працуеце, а мы тут сёння футбол назіраем, таму, сябры, далучайцеся, назірайце. А становішча па-за гульнёй фіксуе бакавы, становішча па-за гульнёй, якое на карысць нашай каманды, таму мы яму і ўдзячны, але ёсць парушэнне правілаў на нашым футбалісту. Футбалісце, не бачу я, хто там на полі апынуўся, па колеры буцаў таксама пазнаць не магу. Будем зараз перабіраць, глядзець. Да, все добра. Коскін Інкатов, здаецца, на газоне быў. Папраўляе свае гетры. Наш найлепшы бомбардзір. Атрымліваецца колькі, калі ў Коскі там было 13 плюс 8, гэта больш за 20 галявых дзеянняў на ягоным рахунку. Неблагую статыстыку страляў Коскі. Вельмі так прыемна, ведаеце, не памятаю, што это за матч быў. Супраць Рагачоўскага Днепра, здаецца, да? Зазналі мы тады паразу, пасля матчу бачыў Коскі. Коскі вось пацярпела каманда паразу, прасіў прабачэння за такую гульню. Ну, вельмі прыемна, заўжды падкупляе такое, калі ты бачыш неабыякавасць футбалістаў, што яны, відавочна, і самі перажываюць, а тут парушэнне правілаў на гомельскім футбалісце, але Елизаренко, здаецца, я так... Не Елизаренко, Кухцік гэта. Але адзначым тое, што наш футбаліст атрымлівае жоўтую картку у гэтай сітуацыі, хаця, канешне, ёсць пытанні з боку заўзятараў, чую я, і нашы футбалісты не ўсе згодныя з рашэннем суддзі. Ну, вось, варта было прадставіць судзейскую брыгаду, як суддзя і пачаў прыцягваць да сябе ўвагу, але, спадзяюся, гэта ненадоўга. Будзем далей згадаць толькі прозвішчы футбалістаў. Ну, а пераважна, я спадзяюся, это будуць прозвішчы нашых футбалістаў, якія будуць адзначацца галамі ў браму суперніка. Нагадаю, сёння матч за 5-е і 6-е месца гуляем мы. На стадыёне Цар БДУ матч за 7-8 месца не адбыўся, бо Колас вырашыў не ехаць у Рагачоў. Такім чынам, Рагачоўскае Дняпро займае 7-й радок у гэтым чэмпіянаце, Колас займае 8-й радок, а вось больш высокія пазіцыі 5-е, 6-е мы з вами сёння будзем назіраць. І між тым, калі памятаю рэгламент я, то сёння не будзе у нас ніякага дададзенага часу. Калі матч так і скончыцца з лікам 1-0, ну з любым нічыйным лікам, то будзем назіраць адразу серыю пенальці. Ведаеце, не люблю я іх нервова, стрэсова, сэрца потым баліць, але, можа быць, было б цікавае такое заканчэнне для сезона. Ведаеце, такая б завядзёнка пэўная б у нас з вами атрымалася, бо мінулы сезон мы таксама канчалі серыя пенальці супраць Салігорскага партызана. На вялікі жаль, тое было непераможная серыя пенальці для нашай каманды, але, можа быць, якраз такі ў гэтым годзе мы зламаем гэтую традыцыю і здолеем здабыць перамогу ў серыі пенальці. Хаця, скажу шчыра, напэўна, я буду больш рады, улічваючы такое марознае надвор'е, падмярзаюць рукі, ногі. Мы ж для вас працуем наўпрост са стадыёна. Можа быць, я буду рады перамозе нашай камандзе і ў асноўны час, але у любым выпадку любая перамога маёй нашай каманды, нашай і вашай каманды мяне задаволіць. Я думаю, важна скончыць гэты сезон на мажорнай ноце. Такі непросты сезон, які, нагадаю, пачынаўся з 2 паразаў для нашай каманды. Матч на Маяковцы, матч першага тура і параза 1-2 ад Трактара. Потым параза ад Ураджайны ў першым дамашнім матчы. Мы такую трошку дэпрэсіўным настроі з вами знаходзіліся, але пасля каманда выправілася, зрабіла пэўныя высновы і выдала класную пераможную серыю. До канца рэгулярнага чэмпіяната не прайгравалі мы, і толькі вось Рагачоўскае Дняпро якраз такі гэтую серыю нашу перарвала. Тут дома на Цары БДУ, зазнаўшы перамогу, здаецца, з лікам 2-0, калі не памыляюся я. І што? Кухацкаволец адзмагаўся 2 адборы запар ад нашага абаронцы, але там хапае футбалістаў у белых футболках. Гэта сёння колер Гомеля, традыцыйны, такі белы і зялёны. Гэта гомельскія колеры, а мы ў чорна-белых, больш уласцівых нашай камандзе колерах. Дорожка, ёсць справа Елизаренко, а той можа вырезаць, але пакуль некую такую акадэмічную трошку на досведзе паузу вытрымлівае Яўген Елизаренко. І ўсё ж такі, напэўна, згубіла хуткасць
згубила свою хуткасць наша атака. А зазірнуў я зноў жа ў чат трансляцыі, бо не паспяваю яго вычытваць, там не шмат актыўнасці, я вас заклікаю да яе. І між тым, слухайце, давайте вам такую тэму для абмеркавання, калі ёсць жаданне, падзяліцеся ў каментарах, у чаце. А каго вы лічыце галоўным адкрыццём гэтага сезона, хто найбольш прагрэсіраваў на вашу думку? Ёсць некалькі варыянтаў у мяне, я сваім меркаваннем буду гатовы падзяліцца з вами трошку пазней цягам гэтага матча, таму калі ласка напішыце, хто галоўнае адкрыццё, галоўны прагрэс гэтага сезона, калі мы такую намінацыю ўручалі з вами, то каму б вы яе аддалі. Не абавязкова з тых футбалістаў, што на поле. Прыгадаем, што ёсць у нас і пэўныя футбалісты, якія на траўме пакуль не гуляюць сёння. Датэрмінова скончылі яны гэты сезон, таму калі ласка дзяліцеся. Прывітанне з Магілёва нам перадаюць, пішуць наперад вораны. Прыемна, што нас і адтуль глядзяць, бачу я, што і Чыгор вітаецца з усімі ў чаце, то бок, я так разумею, польскі Кракаў сёння з намі за гэтай трансляцыі сочыць, то бок за далёкія сотні і нават там тысячы кіламетраў людзі глядзяць Крумкачы. Я ведаю, з Філіппінаў у нас рэгулярна кожны матч глядзяць. Складана мне, конечно, гэта ўявіць, улічваючы тую розніцу, да, па часе з Філіппінамі, якую мы маем, што нехта вось гатовы там уначы прачынацца, каб глядзець матчы Крумкачоў. Вялікая мая павага. Закид наперад, але не зачапіўся за гэты мяч Мікіта Некрасаў. Да, буду намагацца ўсё ж такі і пра футбол вам, сябры, распавядаць. Менавіта за гэтым сёння мы з вами сабраліся. Алексей, пейте обязательно горячее, сейчас легко простудиться с такой погодой. Ну, сапраўды, просто няма часу, калі выпіць, шчыра кажучы. Калі ўжо каментуецца і хочется каментаваць апошнія, як бы, хвіліны, апошнія, можа, 20 хвілін у гэтым сезоне, то, як бы, ўжо ладно. Рызыкнем, піць не будзем, папіць мы паспеем пасля. Што, парушаюць правілы нашы футбалісты і стандартнае становішча на карысць гомельскіх футбалістаў. Крумкачы, бачу вашу падтрымку ў чаце, і вам прывітанне, пішыце вы. Ніколі не здавайцеся, каманда, піша нам якраз такі вось заўзятарка з Філіппінаў. А тут дорожка правілы парушыў і прылёг на газон футбаліст гомельскай каманды. Гэта, здаецца, нумар 29, Мікіта Майораў, не капітан. Хаця было б, конечно, трошку смешна, калі б чалавек з прозвішчам Майораў быў капітанам каманды, але, можа быць, у гэтага футбаліста ўсё наперадзе. А пакуль яму трэба ачуняць і крыяць, бо атрымаў ён пэўны такой дыскамфорт у папярэдняй сітуацыі і, спадзяюся, працягне гэты матч. Не было ў нас сёння вымушаных заменаў. Гэта, вядома, цешыць мяне, бо не хацелася пашкоджання ў апошнім матчы сезона. Ні для адной, ні для другой каманды. Ну што? Камон, Крумкачы, зноў ужо бачу я ў чаце. Павел піша Гардзейчык. Ну, я так меркую, гэта адказ якраз такі на маё пытанне, каго вы лічыце галоўным адкрыццём гэтага сезона. Гардзейчык, ну, скажу шчыра, я нават не буду вытрымліваць нейкую там паузу. Вы дзяліцеся сваімі меркаваннямі, зачытаю іх абавязкова, але, ну, для мяне таксама Евген Гардзейчык. Не то, што Женя на трансляцыі зараз, таму трэба яго пахваліць, а аб'ектыўна, я думаю, калі вы слухалі трансляцыі цягам сезона, шмат было матчаў, калі мы хвалілі Евгена. Евген і важнымі галамі адзначаўся ў гэтым сезоне. Здаецца, 34 мячы на рахунку Евгена. Былі гэта і важныя мячы. Мне асабліва, здаецца, памятны матч супраць Энергетыкі, калі Евген забіў пераможны на Цаватой на Сеню Старыка. А Сеня можа і закруціць здалёк. Добра стрэліць. Аўсяннік. Зноў Елизаренко. Баранова подключают наши футболисты. Лёша так пригожа на мячы разгарнуўся. Зайцу, бочки, ўжо дзясятак дакладных перадач на вось гэтых квадратных лічоных метрах поля правялі наши футболисты. Эстэтычна асалоду атрымліваў я, і зараз перадача дакладная на Мікату, той пускае куды? На дорожку. Вось Данік неўдала мяч адпрацоўвае, далёка адпускае. І з мячом развітваецца. На вялікі жаль, наша каманда аут на карысць гомельскіх футбалістаў. Ну што, сябры, пішыце і вы ў каментарах, калі ласка, калі ёсць у вас пэўнае меркаванне, каго ж можна лічыць прагрэсам гэтага сезона ў складзе нашай каманды. Пра Гардзейчыка мы тут ужо з Паўлом паразумеліся. Можа быць, яшчэ у вас ёсць нейкае меркаванне. Я думаю, Віталь Зігмантовіч таксама заслугоўвае пэўны пахвалы якраз такі з нашага боку, бо таксама былі пэўныя хваляванні асабіста ў мяне перад пачаткам сезона, бо мелі мы двух маладых брамнікаў Дашкевіча,
Хоміч быў яшчэ тады ў складзе каманды, ну і Віталій Зігмантович, што Дашкевіч, што Зігмантович, здаецца, 20гадоў яшчэ няма. Вось, і былі ў мяне пэўныя хваляванні наконт таго, як яны правядуць сезон. Вось, і, ну, здаецца, Зігмантович правёў яго, ну, калі не на дзесятку, то, ну, на вельмі высокую адзнаку. Вельмі ўсцешна назіраць тое, што вось адмовілі падчас прагляду Віталю трэнерскі штаб Юні адмовіў, да, ён прыйшоўся вельмі дарэчным нашай камандзе. Я думаю, пераканаў сваёй гульнёй, што это была памылка трэнерскага штаба. Памятам, як між ног класна пускаў Роман Бабаев у матчы супраць нашай каманды, а Віталій Зігмантович, і што, няма становішча па-за гульнёй, але Віталій Зігмантович, пад мае словы, не спіць, не змерз, не заснуў і класна ўводзіць мяч на Даніка Дорожку, а вось той недакладна на Елизаренко. І вось не разумею трошку, заснулі наши футболісты ў гэтай сітуацыі, трэба было да апошняга гуляць, і тады можна было б адабраць мяч ля бакавой лініі і трошечку ўсё ж такі больш востра скарыстацца гэтай магчымасцю. Дорожка працягвае паказваць не самую высокую якасць сваёй тэхнікі. На вялікі жаль, гэта тое, чаму відавочна бракуе нашаму футбалісту, але, спадзяюся, рана ці позна ўсё ж такі здолее ён стаць уладаром гэтага мяча, прыручыць яго і накіраваць яго ў браму суперніка. Такая магчымасць ужо была. У Даніка таксама футбаліст такі немало мячоў забіў у гэтым сезоне, 5+6, калі не памыляюся я, выпраўляйце сябры, калі што. А пакуль атака Гомеля, тут ужо хутчэй трэба назіраць за тым, як будуць дзейнічаць нашы футбалісты лініі абароны. І Казюренко ратуе нашу каманду. 77-я хвіліна, у нас все меней часу да заканчэння гэтага матчу. Нагадаю, калі што ў выпадку нічыйнага выніку гэтага матча пабачым мы серію пенальці. Між тым цікава, калі будзе вось менавіта так развівацца матч, то можа быць Сергей Казека вырашыць на серію пенальці выпусціць Владзіміра Бушму. Я не выключаю такі сцэнар, а можа быць і нехта пра гэта пазней. Давайте за падачы паназіраем. Вось такая скідка. Трэба выносіць як мага хутчэй мяч нашым футбалістам. Не атрымліваецца гэта зрабіць. Там некая мітусня на межы штрафной. І Сеня Старікаў ўсё ж такі прайшоў. Адабараняў ён гэты мяч і аддаў наперад на Коскі на Мікату. А ёсць наперадзе і Данік Дорожка, і Ілля Зайцаў, але Дорожка яшчэ адно недакладнае дзеянне, некарыснае афармляе на свой рахунак. Ну што, мяч за бакавую выпускаюць. Выходзіць, і неўдала ім скарысталіся нашыя футбалісты, ледзь не стрымалі контратаку ад гомельскіх футбалістаў, але вось, да, атрымліваем мы яе, і толькі супольныя, сумесныя дзеянні Аўсянніка і Кухацкавольца дапамагаюць нашай камандзе адабараняцца ў гэтай сітуацыі. Андрэй нават трошку наперад падключыўся, каб дапамагчы сваёй камандзе. Ну, варта не згубіць пазіцыю у выпадку абароны, падключыцца да абароны нашай брамы. Што, кутнік будзем мы з вамі назіраць, сябры, відавочна трошку падмерзаю я, напэўна, варта і мне папіць, бо ўжо трошку загаворвацца пачынаю. А пакуль зірнем на табло, што ў нас там 78-я хвіліна падыходзіць да свайго лагічнага заканчэння, і Мікіта Аўсяннік гэтак жа лагічна накіроўваецца да кутніка, каб выканаць падачу. Не так шмат іх было ў гэтым сезоне галявых менавіта са стандартаў, але яны, калі не памыляюся, былі, і можа быць, гэта якраз такі будзе тая самая сітуацыя. Сеня забірае падбор, і каб не нарвацца на контратаку, так верхам закідвае мяч у штрафную. Зноў жа працягваюць яго паспяхова выносіць за межы штрафной гомельскія футбалісты. Зайцаў пакуль на флангу паспяхова змагаецца, кантралюе гэты мяч, але ёсць адчуванне, да, што фланг левы наша каманда прамяняе на фланг правы. Старікаў так далёка, акуратна, на купціка скідвае. Што, можа нехта здолее прабіць з нашых футбалістаў, як ведаеце, перадаюць яны магчымасць аднаму, і ўсё ж такі здолее стрэліць здалёк. Здаецца, Данік Дорожка гэта быў. Олег Ковалёў блакуе гэты удар, але небяспека. Мінула ўсё ж такі небяспека, бо пакінуў мяч межы поля. І Олег Ковалёў будзе ўводзіць мяч ужо ад свае брамы. Да, трэба трошку супакоіцца гомельскім футбалістам, бо пэўную мітусню яны дапусцілі на мяжы свае штрафной, і мог лік у матчы рабіцца на карысць нашай каманды на 80-й якраз такі хвіліне, але не хапіла трошку.
Ну што, ў каментарях я бачу нічога новага, таму сябры у нас не так шмат часу застаецца. Я хочу ще одно, як бы так, пытанне вам задаць, з вами паўзаемадзейнічаць. Калі пра прагрэс сезона я так трошку закрануў, сваім асабістым меркаваннем падзяліўся, а калі ўжо казаць пра MVP сезона, каго б вы абралі? Можа быць Коскі, можа нехта з вас Сергей Ленько, можа нехта Віталю Зыгмантовичу аддаць гэту ўзнагароду, ці можа ёсць у вас нейкія іншыя кандыдаты, можа быць той же Лёша Баранаў, памятаем, як класна пачынаў сезон, просто все былі ў зачараванні ад таго, які футбол паказваў Алексей. Таму, калі ласка, MVP гэтага сезону, бо матч апошні, будзе яшчэ галасаванне сярод заўзятараў, але менавіта тут у трансляцыі, пакуль мы з вами можам голасам пагутарыць і непасрэдна паўзаемадзейнічаць, падзяліцеся і вы сваім меркаваннем. Я скажу шчыра, вось нават і не думаю, каго б я абраў бы MVP гэтага сезона ў складзе нашай каманды. Можа быць, і падзялюсь сваім нейкім меркаваннем, але да, 81-я хвіліна, і вось тут якраз таки, здаецца, Віталь Зыгмантович пусціў гэты мяч. Яшчэ адзін мяч ад Мікіты Некрасова, і вельмі так эмацыйна яго Максім Драздоў адзначае, накіраваўшы свае эмоцыі на адрас заўзятарскага сектара Крумкачова. Можа быць, яго нешта ў жыцці там не склалася, недзе яго пакрыўдзілі ці што. Вось, калі ён такую эмоцыю праяўляе. А можа быць, проста рады футбаліст 2005 года народжання. Ну, давайте адзначым, што стрэл быў сапраўды класны, і, напэўна, трэба як мага хутчэй вяртацца ў гэты матч. Я не разумею, да, трошку, што адбываецца, што за вадапой, зацяжка часу, і трэба галоўнаму трошку прыспешыць футбалістаў Гомеля. Вот такая тактычная хітрыка, яна зразумела, але, ну, кантроль над гульнёй мусіць трымаць галоўны арбітр і караць такія дзеянні з боку футбалістаў, як затрымка часу. Ну ладно, гэта заўжды, калі прайграеш, хочацца ва ўсім вінаваціць галоўны арбітра, але спадзяюся, што не апошні мяч мы з вами пабачылі. І вось, пад мае словы, Коскі галавой, не самы высокі футбаліст, але спрабаваў стрэліць па браме Олега Ковалёва. Нагадаю, Гомель умее прапускаць на апошніх хвілінах. Бачылі мы гэта на стадыі 1/4 фінала, калі хто там, Алихан Фазылаў ці хто, ну, магу блытаць я футбалістаў Юні, не так я іх добра ведаю, не адклаліся яны ў мяне ў памяці. Карацей, нехта з футбалістаў Юні на 89-й хвіліне лік зраўняў, можа быць нешта падобнае, пабачым мы з вами сёння. Тут бы якраз таки, я думаю, спатрэбіўся і Женя Гардзейчык якраз таки. І што ў нас там? Чырвоную картку я пабачу. Чырвоную? Зараз паназіраем, мне, можа, мяне зрок падвёл. Просто больше. Да, здаецца, Максім Казюренко межы поля пакідае, калі не памыляюся я. Да, подсказывать мне заўзятар сваімі дружнымі поклічамі Макс Казюренко, што Макс Казюренко ў этой сітуацыі чырвоную картку атрымаў, згуляўшы рукамі. Ну, сябры, не так добра я пабачыў гэты момант, на вялікі жаль, вы калі што ў каментарях па трансляцыі падкажыце, што там адбылося, але я так разумею, да, рукамі наўмысна згуляў. Да, бачылі мы такія важныя матчы, прыгадваем мы гульню рукамі Луіса Суареса ў 2010 годзе і матч за суперкубак Еўропы, памятаем, калі Пол Скоулс рукамі згуляў, матч МЮ Зеніт было. Ну і вось зараз гэта шэрагу выдатнага вырашыў не выбівацца якраз такі Максім Казюренко, калі не памыляюся, але зноў жа ёсць у нас чат, падказвайце мне, вы можете перагледзець гэты момант, трошку наблізіць карцінку, падказаць. Ну вось яшчэ складанейшая робіцца задача для нашай каманды, бо ўжо ў 10 мусім мы ліквідаваць гэтую розніцу, і Зайцаў за сябе і за Казюренко адпрацоўвае на флангу правым, а рана ці позна прыйдзецца нашай камандзе вялікімі сіламі пайсці наперад. Але вельмі важна зараз не прапусціць контратаку, бо я думаю, трэці мяч это будзе такая ўжо кропка у гэтым супрацьстаянні. Вельмі важна будзе ў 10 адыграць 2 мячы, таму трэба ўсё ж такі і пільна, шчыльна гуляць і ў абароне. А магчымасць адквітаць мяч у мяне чамусьці ёсць такое адчуванне, яшчэ павінна з'явіцца ў нашай каманды. Будзе яшчэ адна замена ў складзе Крумкачоў. Павел Гераў рыхтуецца да таго, каб выйсці на поле. Ну, не такую замену я, шчыра кажучы, чакаў, але Сергей Казека дасць магчымасць гэтаму маладому футбалісту праявіць сябе. Ну, калі, як не зараз, у такой складанай сітуацыі, у такім адказным матчы, паказваць сябе маладому футбалісту, які таксама, як і большасць футбалістаў Гомеля 2005 года народжання. І, як я разумею, ён заменіць Коскі на Мікату, наколькі я паспеў падгледзець на табло. Але дачакаемся афіцыйна гэтай замены.
І што? Хоцкаволец змагаецца на сваім флангу з Палушка і выходзіць пераможцам. Выходзіць пераможцам з гэтай мікрадуэлі. Хаця падалося і заўзятарам, і мне, што мяч выйшаў ўсё ж такі ад футбалістаў Гомеля, і Віталь Зігмантовіч не вельмі задаволены такім рашэннем суддзі. Але будзем назіраць зараз кутнік ад футбалістаў у белых футболках. Яны, відавочна, нікуды не спяшаюцца. Як бы надвор'е добрае, плюс-мінус 2 там. Ніхто не мерзне і могуць сабе дазволіць такое. Ладно, я трошку гэтым мог бы быць здзіўлены, але ўсё ж такі давайте паглядзім на табло. Лік 2-1. Час зараз гуляе якраз такі на карысць гомельскай каманды і варта адабараняцца зараз. Ля мяча 29-й Мікіта Майораў. І верхавая падача нас чакае, але ўсіх пералятае гэты мяч і хутчэй за ўсё пакіне межы поля. Дасць яму выйсці Даніл Дорожка і адбудзецца ў гэтай паўзе замена. 79-й нумар Павел Гераў на полі з'яўляецца, а поле пакідае ўсё ж такі нумар 7 Коскі Наміката, дзячым Коскі. Ён ўсё ж такі сёння і мячом паспеў адзначыцца. Все ж таки на вось такой трошку лічбе ў 13 мячоў канчае гэты сезон Коскі Намікат, а вось Павел Гераў, на рахунку якога не шмат гуляў гэты футбаліста, але ёсць на ягоным рахунку адна галявая перадача ў гэтым сезоне, можа быць і другую пабачым ад яго. Хоцкаволец варта не памыляцца зараз. Елізаренко, як такі дырыжор нашых атак на апошнія хвіліны, я так разумею. Пытаюць у каментарах, чаму кароткая такая заяўка ў Крымкачова апошніх матчах. Ну, давайте прыгадаем то, што Ладучка траўму атрымаў. У Жені Гардзейчыка таксама хвароба была. Ростислав Серы, ну, па пэўных прычынах не гуляе таксама. Каго мы там яшчэ забылі, падказваеце. Ну, карацей, проста ёсць пэўныя праблемы са складам, такі сцёк абставінаў, траўмы, пэўныя немагчымасці прымаць удзел у матчах. Все гэта склалася разам і такая, да, кароткая заяўка ў нашай каманды. Памыляюцца нашы футбалісты ля свае штрафной і запальвае такую свечку над штрафной Мікіта Кухцік, але Віталь Зігмантовіч спакойна гэты мяч забірае і далёкім стрэлам у напрамку Даніка Дорожкі гэты мяч уводзіць. І я не разумею трошку на 88-й хвіліне пры ліку 1-2, чаму так малаколькасна пераходзяць на палову суперніка нашыя футбалісты. Хацелася б іх у большай колькасці там назіраць, бо ну, аднаму Даніку Дорожку змагацца супраць абароны Гомеля, ну, пагадзіцеся, складана, хоць і фактурны гэта футбаліст. І што, правым флангам Дорожка з Сенем Старыкам, ці прастрэл будзе? І што, паказвае, што трэба падымацца нашаму футбалісту галоўны арбітр. Ну, вельмі здалёк я назіраў гэты момант, не магу сказаць шчыра, з кім я больш салідарны ў гэтай сітуацыі з заўзятарамі ці з галоўным арбітрам. Вядома, мне б хацелася пабачыць пенальці ад нашага футбаліста, але, можа быць, вы потым на трансляцыі перагледзеце гэты момант і складзеце больш сваё такое кампетэнтнае ўражанне. А пакуль абараняемся, той самы Мікіта Некрасаў, які кашмарыў нашу абарону ў сённяшнім матчы, выканаў у гэтым выпадку ўжо перадачу. Перадачу на свайго партнёра, як вы бачыце, мяч размінуўся са створам брамы, а так лік мог рабіцца ўжо і 3-1. Вельмі непрыемна гэта было б. А пакуль шанец яшчэ ёсць. Я казаў, што Гомель умее прапускаць на апошніх хвілінах. Хаця каманда, давайте адзначым, прапускае вельмі мала. Калі лічыць все матчы ў сезоне, то бок менш за гол яна прапускае за матч. Што ў плэй-офф, што ў рамках рэгулярнага чэмпіяната. Сёння ўжо адзін прапусцілі, але як бы 2 ім і Юні забіваў, а чым мы горшыя за Юні, як паказвае практыка. Вось і недакладная перадача, і што, лічоныя хвіліны. Я упэўнены, канешне, ведаючы беларускае судзейства, беларускія традыцыі судзейства, што шмат мы не пабачым да дадзенага часу, хвіліны 2-3. І колькасць замен была, на вялікі жаль, ну такая яна невялікая колькасць. 6 замен, мы, здаецца, пабачылі, 2 галы, то бок, ну, хвілінкі 3 можна было б накінуць, але мы з вами чакаем і 4, і 5, а можа і больш.
Ну што, Гераў, здаецца, там на флангу за гэты мяч змагаецца і не дае яму выйсці за лінію брамы, а хаця б за бакавую. То бы такі непрыемны аут атрымалі футбалісты Гомеля, бо варта яго яшчэ выйсці з таго кавалка поля гомельскім футбалістам. Бачыце, высока якраз такі паразбіралі ўсіх нашыя футбалісты і не ведаюць, куды накіроўваць гэтую падачу з аута. Футбалісты ў белых футболках. І ўжо ў большай колькасці якраз такі на палову саперніка пераправіліся нашыя футбалісты, але зараз можа быць контратака ў выкананні футбалістаў гульцоў з берагоў Сожа, але Андрей Кухацкаволец нагадвае, што гэты футбаліст з досведам гульні ў першай лізе адабараняўся, гэты мяч забраў. І што, няма парушэння правілаў на Евгенія Елизаренко, трэба Женю падымацца, бо не зменіць сваё меркаванне суддзя, гэта відавочна, а матч працягваць трэба. 3 хвіліны дададзена да асноўнага часу другога тайму, вось з мячом якраз такі і Елизаренко, там на флангу далучаецца Аўсяннік, можа прастрэльваць. Выносіць гэты мяч за бакавую нехта з футбалістаў Гомеля і не даюць яму выйсці за межы штрафной, за межы поля. Кухацкаволец. Ёсць у нас трэці гол у гэтым матчы. Мікіта Некрасо аформляе хіт-трик. А што заставалася рабіць Віталю, запытаеце вы? Да, напэўна, нічога, правільна, ён гуляў, камандзе трэба было рызыкаваць, і на 92-й хвіліне матча прапускаем трэці, і лік робіцца 1-3. І будзе яшчэ адна замена ў складзе футбалістаў гомельскай каманды. 98-й нумар на полі з'явіцца. Это Павел Сергутка, футбаліст наогул з 2006 года народжання, каго ён заменіць, гэта яшчэ пытанне для мяне. Але не так істотна гэта, сябры. Ну што, трымаецца за твар Мікіта Аўсянік, крыўдна, шкада, але, сябры, нагадаю, ўсё ж такі прасцей асэнсоўваць гэту паразу будзе, калі яна ўсё ж такі адбудзецца. Бо не фінал мы гулялі, не матч за 3-е месца. 5-е, 6-е важна, але, як бы, я думаю, паразу супраць Партызана летась мы ўсе перажывалі нашмат горш, да, ўсё гэта глыбока адклалася ў нашай памяці. Вось, але і сённяшняя параза відавочна будзе непрыемна, але ў любым выпадку хочацца падзячыць каманду, бо нагадаю, гэта мы гуляем не проста з дублёрамі Гомеля, а футбалісты, якія атрымалі падмацаванне ў выглядзе футбалістаў вышэйшай лігі, якія рэгулярна выходзяць на замену ў асноўным складзе ў вышэйшай лізе чэмпіяната Беларусі. І Трэкоў, і той же Некрасов, футбаліст з досведам гульні і за Нафтан Новополацкі, і за БТ, і за той же Гомель у вышэйшай лізе. Все это футбалісты вышэйшай лігі, як і Олег Ковалёв. Тут уже двойная, тройная мусіць замена ў складзе Гомеля. Вырашылі ўсім даць гульнявую практыку, калі ўжо ехалі такую доўгую адлегласць. Что, а футболисты наши не сдаются. Массово яны пабеглі наперад, але нават закід наперад у Сені Старыкава не атрымаўся. І не хацелася б зараз 4-е атрымаць, не хацелася б ужо разваліцца зусім на апошніх секундах гэтага матчу. Трэба ўсё ж такі дазмагацца, паказаць характар, каб ўсё ж такі такое апошняе ўражанне станоўчае пакінуць, бо гуляем дома перад заўзятарамі. Хаця якая розніца, дома ў гасцях мы заўжды гуляем перад заўзятарамі. Ну что, пакуль на правом флангу Максим Дроздоў, найлепшы, ужо не найлепшы бомбардзір каманды ў гэтым сезоне. Зыгматовіч прыгожа дзейнічае на выхадзе і мусіць балюча даўся яму гэты выхад. Віталь на газоне, але наша каманда ідзе наперад, бо ёсць яшчэ час, каб ўсё ж такі адквітаць адзін мяч. І не атрымліваецца удар, на вялікі жаль, у Старыкава. І дае фінальны свісток галоўны арбітр нашага матча Денис Воскобойны. Фіксуем мы паразу Крымкача ў гэтым матчы 1-3. Давайте резюмуем. 6-й радок па выніку гэтага сезона займае наша каманда. Дзячым ёй за гэта у тым ліку. Мы бачылі, што каманда змагалася, не апускала рукі і нават у самых складаных сітуацыях гуляла для вас, для заўзятараў. Сябры, дзякуй шчыры, што гэты матч сёння назіралі з намі. Вас было шмат, і я спадзяюся, што пабачымся мы абавязкова з вами у наступным сезоне на матчах Крумкачоў.
ці то будзе другая ліга, ці то будзе першая, ці то можа яшчэ нейкі іншы чэмпіянат. Загадваць не будзем, але ў любым выпадку дзякуй, што назіралі футбол у гэтым сезоне разам з намі. Я на гэтым развітваюся з вамі. Нагадаю, гэты матч для вас каментаваў я, Алексей Барысевіч. Да пабачэння, сябры.